Ён, ось, падаецца, мікрафон ёсць. Усё, падаецца, ёсць. Спадзяюся, ўсё ў парадку. Вітаю ўсіх. Добры дзень. Давайте я, можа, яшчэ свой гук праверу, што ён ідзе. Дайце момант. Правяраю. Ёсць, гук ёсць, усё на месца. Цудоўна. Вітаю ўсіх. Добры дзень. Мы пачынаем, мы нават не пачынаем, мы працягваем далей праходзіць Death Stranding 2. Мы літаральна ўсяго, якая ж файная гульня. Я не чакаў, што яна настолькі файная. Ну, не ведаю, мне прям трапіла ў сэрцы зараз. Вось, будзем працягваць. Мы знаходзімся, давайте ўжо, раз такая справа, адразу ў гульню адправімся. Мы у гісторыю? Можна гісторыю па тыпу, каб ты сюжэт не забыўся? Так, гэта ў нас агульная... Это я вам і так раскажу. Так, ага. Прям хутенька распавяло, што ў нас, што мы зараз робім. Цудоўна. Тут реально ёсць фішка, што вам расказваюць пра прыкладна ваш бягучы стан у гульні сюжэтнай, што вы там забыліся. Гэта файненька. Давайте падлумачу. Мы Сэм Брыджэс, чалавекі падзяляльныя, ведаеце, трыедзіныя. Так, мы Сэм Брыджэс, мы займаемся даставамі, і мы падключаем інтэрнэт мясцовы, так же сама, як у першай частцы. Наш сябар, Дэдман, знаходзіцца вось тут, у гэтай падазронай лабараторыі. Яно дзесьці вось тут павінна быць, я так разумею. Вельмі цікава, што гэта нахрен такое. Мы падбіраемся ўсё бліжэй, як вы бачыце, мы адносна недалёка. І мы спрабуем вось туды яму прыйсці дапамагчы. Я так разумею, што ён вось тут. Ну, альбо дзесьці ў гэтым рэгіёне. Дакладна тут у нас адключаны. Чалавек і інтраверт. Вось, адначасова. Вось. Мы пойдзем туды. Я бы жадаў ужо... Вось, не, галоўны квест, як бы, хочацца... Мне хочацца, зараз я разрываюся трошкі. Я па жаданню, звычайна, я буду так рабіць далей. Я буду па жаданню выконваць... Калі мне вельмі цікава па сюжэту прасунуцца, я пайду па сюжэту. Калі не той, каб цікава, просто мне хочацца яшчэ і дадатковыя штукі рабіць. Мы будзем рабіць і дадатковыя штукі. Але гэта літаральна няма ніякай сістэмы не будзе. Просто вось па тыпу настрой ёсць. Вось, і зараз я хістаюся. Мне хацелася б хаця б паглядзець. Я просто не ўпэўнены, як мне пазнаёміцца з тымі, хто тут. Вось. Як бы так гэта з імі прынесці ім рэчы, можа быць. Так, гэта South C1, South Distribution Center. Гэта ў нас C1 Ciudad Nudo del Norte. І вось гэта ў нас Villa Libre. Мы ў Мексіцы, калі хто не ведае. Отсюда такие назвы. Давайте сходим туда. Давайте просто... Я литерально просто поставлю себе сюда маркер и просто туда пойду. Без ни холеры. Я ничего не забыл. Падаецца нічога, правильно? А чаму знешні выгляд адсутнічае на экране? Ён дэфолтны. Мне падаецца... ён тут ноч, типу, ён паказвае, што звонку можа. Давайте пойдем на вуліцу. Вітаем яго па-азерскі. Зараз увогуле не па квесту, нічога, мы там, можа, нас туды нават і не накіруюць потым. У першай частцы былі такія некаторыя бункеры, у якіх не патрэбна... Так. Ага. Сонца садзіцца. Ладно. Доставілі трошкі груз, які мы ў папярэдні раз пакінулі, дзякуй вялікі тым, хто доставіў. Вось, цудоўна. Про Fragile не рассказывали, мне на жаль, праца замінае пільна сачыць. Про Fragile, ну, глобальна нічога пакуль не рассказывали. Калі ты пытаеш ужо ведаючы першую частку, альбо ты пытаеш без ведаў першай часткі? Так, дождж. А гэта у нас дождж Timefall? Падаецца, не Timefall. Блин, прыгожа. Так. Я пайду ось сюды, літаральна вось у гэту кропку. Дзе яна там? Вось я адзначу нават сабе. Мне просто цікава. Чаму яно... шлях яно не будзе паказваць мне туды, не? Ну ладно.
Выбач, Рахана, не побачыў, што гэта ты пытанне гэтае задала. Мне падалося, мегапазерскі гэтае пытанне задаў. Про Fragile не расказвалі. я зразумеў. Не, пакуль невядома. Мы не ведаем, як у яе. Дарэчы, у яе што, нармальныя рукі былі? Ну, мне проста падавалася, яна ўсё яшчэ ў сваім поўным касцюме. Тут была, не? Карацей, не ведаю. Тлумачэння не было, і сам не пытаў. Ось. Кайфова. Гэта, падаецца, рэальна звычайны дождж. Гэта нават не таймфол. Дзіўна. Просто ў першай частцы я думаў, што ўсе дажджы замяніліся на тайфолы. Я просто чакаў, што ўсё сапсуецца ў мяне. Ну, з майго рыштунку. Дарэчы, а што ў мяне там ляжыць ужо хоць? Мне на спіне нешта ёсць? Давайте паглядзім. Груз. Гэта ўсё ў асноўным анестетікі. Гэта... я зразумеў. У асноўным гэта рэсурсы. У нас амаль няма ніякага груза. Ўсё гэта рэсурсы. Адзінае, што ёсць для Віла Лібры даставіць анестетікі. Дарэчы, трэба пашукаць, можа быць, па дарозе яшчэ груз, які будзе. Не бачу ні халеры. Яна ж злу ў майцы хадзіла. Дакладна, маеце рацыю. Не, я не ведаю. Дакладна, я гэты момант чамусьці... Ну, я разумею, пра што вы, я чамусьці не затрыгерыла мяне. А яны цябе хіба ўпусцяць? Я ў першай частцы так прыходзіў да бункера без ніякага задання, патаптаўся для парога і пайшоў. У першай частцы, каб там нават задання ніякага няма, то бок у мяне адзін бункер у першай частцы трэба было знайсці груз просто, дзесьці. То бок вы як бы тут там нават не пасябраваць з тымі, хто там знаходзіцца, без таго, пакуль ты не знойдзеш груз. Вось. Груз просто на вуліцы валяецца. Ніяк па-іншаму. Квесты туды не даюць, ніякая кропка туды не вядзе. Вось так. Вось, па комначак валяцца. Галасаванне працуе. Галасаванне... Пачакайце-ка. Не галасуйте. Я зразумеў. Я забыў бота запусціць. Дайце момант. Зараз будзе. Так, вярнуўся. Падаецца, зараз павінна быць усё працаваць, там бот запусціўся, таму галасаванне працуе. Пакуль бот працуе галасаванне, усё павінна быць у парадку. Адзінае, што вы не зможаце пабачыць результатаў, ніяк. І з карткай захопу ёсць... дарэчы, я вам уже не распавёў. З карткай захопу ёсць невялічкая праблема. Пра Fragile будзе значна пазней тлумачэнне. Зразумеў. Гэта самае. Карацей, з карткай захопу... Вось, так, дарэчы, самы просты спосаб праверыць, ці працуе бот, гэта вось адправіць каманду топ альбо пераможца, і вы можете пабачыць. Гэта адзін і той жа бот, і вы пабачыце ў выніку. Глядзіце, якая праблема. Я паглядзеў картку захопа, і у мяне ёсць тэхнічная праблема, карацей. Я не змагу пакуль карткай захопа скарыстацца. Яна як бы ёсць. Давайте буду ісці. Што мне тут, правильно? Вось. Карткай захопу, на жаль, я пакуль не скарыстаюся, таму што на кампе, які стаіць каля PlayStation, і праз які я думаў рабіць захоп,
У яго, на жаль, няма аніякай няма порта Type-C. А картцы захопу гэта патрэбна, і я падумаў, што можна абысціся звычайным USB-шнікам, не абысціся нельга. Немагчыма будзе карыстацца гэтым. Тут вежа стаіць, нехта на самым мяжы тэрыторыі паставіў вежу, дзякую яму вялікі. Хтосьці казаў, што вежа бескарысная, вось зараз яна будзе суперкарысная. Таму што мы зараз груз можам знайсці, калі які-небудзь ёсць. Так. Ёсць. А што, груза рэальна няма? Увогуле ніякіх грузаў? Сур'ёзна, гульня? Усяляка хапае, а вось грузаў няма. Блін. Дрэнная навіна. Карацей, няма ніякага груза. А калі груза няма, то я не ведаю, як мне бункер, дарэчы, таксама не бачна, як мінімум з вышкі. Можа быць, вышка павінна паляпшацца? Дарэчы, калі яна паляпшаецца, давайце я, можа, палепшу чалавеку вышку. Магу я так? Заберыце структуру, металы патрэбны ў яе. Да халеры патрэбна металаў. Пачакайце, я жа магу яшчэ хералія яму даць. Вось хералія трошкі шкада будзе. Таму што хералій усё ж такі... А якога ўзроўня яна ўвогуле? Усё. Усе неабходныя ўжо... Хералій ўжо неабходныя ўжо ёсць у вышкі, і яна толькі першага ўзроўня. Трываласць. Толькі кастамізацыя і трываласць падвышаюцца. Можна кіраваць скрозь мапу? Што? Пачакайце-ка. Пачакайце-ка. Там сказана, што вежу можна кіраваць праз мапу выдалена. Што? Можа, калі ты ёй валодаеш, тады можаш? Вось яна вежа. Портер профайл. Гэта чэл які. Разабраць магу. До 200 метраў. А як яе кіраваць? Вось, атрымаць доступ. Вау, у першай частцы такое было, мне падаецца, не было. Гэта карысна, дарэчы. Так, там на X я знайшоў справа знізу было напісана. І гэта можа быць карысна, ведаеце для чаго? Для гэтых самых, для лагераў. Але ў лагерах, у прынцыпе, вы так падсвечваеце, можа, і не настолькі карысна, ўсё ж такі. Ведаеце, што... пакуначкі з'явіліся. Так, Sound Distribution. Я нешта з пакуначкамі пакуль глухавата нешта. Я вось два бачу, яны ведуць у мяне не туды. Раз такая справа, давайте тады хоць і тыя пакуначкі даставім. Каты мне дапамагаць прыйшлі. А дзе другі пакунак? Іх жа два было. Я пробег яго, альбо што? Куды ты падзеўся? Ладно, пойдем туды. Тут літаральна... Вось, бачыце, куды мне даставіць патрэбна? Я літаральна іду зараз. Добра, тады давайте по квесту по асноўнаму, а там ужо вернемся. А вот калі гульня нас далёка ўцягне, мы, як заўсёды,
у пэўны момант жа зможам вярнуцца і гэта выканаць. Опа. Так, тиши. Сэм, стой. Оп. Добра. Не да. І вось там яшчэ один груз. Але я яго, можа быць, занесу проста і на доставу паспытаю кагосьці. Вось і ўсё. Я просто не бачу тут, дарэчы, ніякіх дадатковых гэтых самых пакуль квестаў. Можа, у першай частцы, хто гуляў, тыя ведаюць, пра што я кажу. Гэта, ну, не толькі галоўны квест у цябе ёсць шмат даставак, і ў асноўным ты як бы займаешься вот гэтымі дадатковымі дастаўкамі. А грузы, якія па дарозе, яны абсалютна апцыянальныя, ну, як бы і тыя дастаўкі таксама апцыянальныя. Частка з іх увогуле згенераваная аўтаматычна. І, звычайна, як бы не хвалюешся, гэта не праблема, ну, ты заўсёды маеш што панасіць. А зараз я нешта бачыў толькі вось галоўнае і вось і ўсё, па сутнасці. Так, добра, згублены груз гэта забяром сабе. Я на хранение тады пастаўлю тут гэты груз один, а другі дастаўлю літаральна сюды, таму што яно ўлічвае. Яно якраз таки сюды і патрэбна было прынесці. Дадатковыя лайки. Усё для лайкаў. Так, мы тут трошки нагружаныя. Зараз дотупаем. А, я ўзгадаў, чаму ў першай частцы шмат грузаў можна было насіць. Я толькі зараз гэта ўзгадаў. Тут складаней зоркі набіваць, таму трэба шмат дастаўляць. Ага, зразумеў. А вы чуеце кота, так? Его носіць тут. Я хацеў прапанаваць, як можна абысці адсутнасць аверлея. Аверлей больш за ўсё патрэбны ў чацвер, калі вырашаецца гульня ў пятніцу. Так, і тут у мяне не пушчае мяне... Блін. Нешта адказвае? Давайте почекать сюжет. Ага, ён... Тут прагаворваецца, Сэм сказаў, што ў яго больш падвысіўся ўзровень дум, ён можа блізка бачыць пачвар. Так, я пропусціў. Я хацеў прапанаваць, як можна абысці адсутнасць аверлея. Аверлей больш за ўсё патрэбны ў чацвер, калі вырашаецца гульня на пятніцу, і ў пятніцу, калі круціцца рулетка. Я прапаную перанесці рулеткавы дзень з аўторка на чацвер. У чацвер будзем актыўна галасаваць за гульню на пятніцу, у пятніцу круціць гульню на чацвер. У мяне была такая думка, я хацеў за гэта з вамі абмеркаваць, літаральна яна. Перанесці аўторкавы стрым на чацвер, то бок заўтра. Ну, я, можа быць, блин, просто як мне тады на заўтра зрабіць аўторкавы стрым? Ну, вось пытанне. Я, можа быць, давайте так, заўтра я штосьці сваё пагуляю, ну, па тыпу нешта за кампом просто бяру яшчэ. Я думаю, можа быць ідэя якая-небудзь. Вітаю, Метайгорый. У мяне ёсць ідэя... Давайте так, карацей, заўтра будзе не Death Stranding. Я хоць і вельмі жадаю, але я пагуляю што-небудзь яшчэ, я знайду, гэта будзе як выпадзе, карацей. Я вось, які настрой у мяне будзе, у той пагуляем. І потому што інакш спіса лідараў вы не пабачыце. Вось, і ў пятніцу мы круцім рулетку, як звычайна, і мы перанесем пакуль один чацвер перажывеце. Не, як бы можна і перажыць. Ну, глядзіце. Просто хацелася б, каб было бачна і балы вы маглі нармальна закідваць. Ну, яно так-то вы бачыце, ну, як не бачыце, вы як мінімум топ-5 можете бачыць, вы можете як бы з гэтым даць рады.
Вось, так што проста актыўна прыйдзецца карыстацца камандай. Вось. Давайте Stranding. Гэта самае. Зрабіць хоць Excel які. Дык Excel, глядзі, а сэнс у Excel, калі вы закінулі штосьці, і яно абнавілася, і ўжо не актуальны Excel. Я ж ручкамі яго выпраўляць не буду кожны раз. Гэта ж лухта. А каб зрабіць нармальна, каб закідывалася на Google дакументы, яшчэ прыйдзецца пакалупацца і наладзіць. Я не спрабаваў гэта, але гэта я ведаю, што гэта трошкі паскладаней будзе, чым тое, што мы жадаем. У меня падключэння няма туды. Можна топ-10 зарабіць. А невялікае ли паведамленне будзе тады? Не занадта ли душнае? Не? Топ-100? Карацей, можна. Ладно. На заўтра тады зараблю просто топ-10 спецыяльна, каб яно топ-10 паказвала. І потым ужо неяк перажывем. Бо я сам жадаю Death. Каты, вы што? Меня носіць просто навокал каты гэта самае бегаюць. Дык вось. Добра, дамовіліся. Мне падабаецца, бо я сам жадаю Death гуляцца. Мне хочацца далей глядзець. Вось, і халера яго ведае, я ж чакаць яшчэ панядзелка, пакуль я пагуляю ў Death Stranding, вы што? Так, ладно. Якая зброя у вас ёсць? Люцик, супакойся. Так ты не адказаў, на якая зброя у вас ёсць. Дзякуй вялікі пра VR-трэнінг ваш. Добра. According to our initial survey, you can expect to encounter gazers in the field. If you make contact with a gazer, then another type of BT, a hunter will emerge from the tar and try to capture you. If they succeed in this, you come face to face with a massive BT known as a catcher. Яны імёны ім нарэшце далі. Дзе там пачарам з першай частцы. It'll trigger a void out, obliterating the surrounding area and everyone in it. When the dust settles, there'll only be a giant crater. Па сутнасці, нам тлумачаць тое, што было ў першай частцы, і прыкладна як гэта выглядае у першай частцы. Вам гэта літаральна праз катсцэну паказвалася. І гэта было вельмі крута вас знаёміць з сусветам, які канцэпт у гэтага ўсяго вам паказвалі, не расказвалі. У прынцыпе, зараз яно проста кораценька расказваюць, і у там 3-4 фразы вам тлумачаць, як гэта працуе, але я бы хацеў, каб тут была яшчэ адна катсцэна, шчыра. Таму што лепей у іншым палічылі, што не трэба, гэта не важна, значыць і не важна. Так, дастаўляем тое, што ім патрэбна. Ім патрэбна для фільтрацыі штукі. Вось, гэта іх. І у нас ёсць яшчэ рэштунак, толькі не ім канкрэтна, а ў іншае месца. Я туды не пайду, я хутчэй за ўсё даверу гэтай грузы проста іншым гульцам, таму што мне далёка. О, 370 лайкаў. Оп. А кажаце, зорачкі складана зарабляць. О, 2,5 зорачкі, лёгка. Літаральна знайшоў па дарозе проста штуку. Граната супраць BT. Добра. Яшчэ абнавілася сувязь. Тут больш моцная сувязь стала. І далі больш рэсурсаў, які можна адсюль потым дастаўляць, куды пажадаем. Узровень портера. Цудоўна. А што такое Bridge Link? Гэта па тое, што мы дапамагаем. Не абавязкова па квесту ідём. Я так разумею, гэта дадатковае. Цікава, што за Bridge Link. Можа быць, яна, дарэчы, якраз такі развівае, хутчэй дае бонус зорачкі, карацей, зарабляць. Можа быць, яно. Гэта я так здагадкаю. Fluids taken from Doom sufferers used to be required for their production.
Може на будущее за лайки працювати будемо. Так, так. These grenades aren't actually capable of taking down a BT, but they can be used to drive off gazers and slow down catchers, temporarily at least. This should give you more than enough time to get clear of BTs or to use other weapons to neutralize them. А, то бок яны... The most effective ways to use them, no doubt. Enjoy. Добра, гэта граната не тое, каб тое, што мне супер патрэбна. Давайте па... Яны проста станець, яны не пашкоджваюць, не знішаюць. У ССС можна замацаваць сувязі. Зараз тады, зараз... Аддам груз, які... Дайте-ка момент. Бриджлінк. Не толькі бриджлінк... Ну, карацей, уся гульня, насамрэч, вы актыўна ўзаемадзейнічаеце... Вітаю, Міхась Гарэза. Вы актыўна ўзаемадзейнічаеце на працягу ўсёй гульні. Вось тую вежу, якую я знайшоў і паглядзеў скрозь яе, гэта ж не мая вежа. Гэта вежа іншага гульца. Дарэчы, лайкаў забыў паставіць таму чалавеку. Вельмі ўдзячны. Усіх па швару ўжо забіў. Ды лёгка. Я перамагаю. Пакуль перамагаю. Давайте вось гэтыя грузы... Анестетики і яшчэ ў нас завалялася. Яно ўсё ідзе у туды, куды мы зараз не пойдзем, у Вілла Лібрэ. Лепей я аддам зараз іх, няхай іншы гулец даставіць. Мне можна было бы хутчэй, там можна было азначыць усе. Вось, анестетики. Груз анестетикаў, ён пайшоў. Мы атрымалі ўсяго нічога лайкаў, па тыпу па 8, так? Але чалавек будзе дастаўляць. Чым у першай частцы, чым далей маршрут быў па дастаўцы, то бок людзі перадаюць адзін аднаму, і яно ў выніку апынаецца ў месцы, куды яно павінна было быць дастаўлена, тады ўсе атрымліваюць даволі шмат лайкаў. Так што, ў прынцыпе, гэта было нармальным варыянтам. Вы бачыце груз і проста аддаеце яго для кагосьці. Ну, каб хтосьці забраў. Так, сховішча тут. Это ўсё то, што мы носім. Давайте сюды ресурсы просто складзем. Так. Гэта. Электрычная гэтая штука. Я не ўпэўнены, што нам не патрэбна. Дзіда гэтая. Давайте яе адправім. Перапрацаваць. Давайте на перапрацоўку. Няхай матэрыялы будуць з гэтага. Ёсць. Цудоўна. Значна менш месца, а то загружаны ўжо былі. Заказы толькі асноўныя. Мне не даюць ніякіх дадатковых заказаў, на жаль. Добра. На жаль, мы вось у гэтым месцы не знайшлі бункера, не ведаю дакладна, дзе ён знаходзіцца. Таму проста пойдзем далей, выканаем асноўны квест. Даставіць прататып. Куль. Гэта лабараторыя даследавання геафізікі. Хутчэй за ўсё там Дэдман і будзе, я так разумею, гэта і ёсць той рэгіён. Добра. Гэта мы забіраем з сабой. The new BT area we've identified is located in these ruins. If we don't do anything about it, eventually someone's gonna trigger a void out. So to prevent that, we need to neutralize all the BTs in this area. There's no shortage of collapsed buildings and hiding spots there, and the timefall isn't letting up anytime soon either. Since you'll also have cargo for the research lab with you, take care not to let it get damaged by the timefall or in any fights with BTs. An aid request for a timefall shelter was registered in that vicinity. If you build one near that spot, you can use it to escape any BTs that may be pursuing you. And if you я зразумеў, карацей. You can rest easy knowing your cargo safe from the rain and devote your full attention to dealing with any threats. So if you got room to carry a little extra, consider requisitioning a PCC and taking it along with you so you can fabricate a shelter for added peace of mind. You're the only one we can count on. Don't let us down.
Зразумеў. У той зоне знаходзіцца BT, і гэта зона руін. Мы можам паставіць зонцік, у якім можам, ну, сховішча, карацей, ад дажджа. Я думаю, там нават груз, які нам патрэбна даставіць, мы паставім гэты зонцік, туды складзем груз, ён там будзе ў бяспецы. Мы разбяромся з BT і потым вернемся, забярэм груз. Вось і ўсё. Вось і ўся логіка. І далей прасунуўся, дык не, я толькі у панядзелак гуляў вось сёння. Учора быў аўторкавы стрым, і мы гулялі ў Divinity Original Sin. Так, чым больш ты ўзаемадзейнічаеш з гульцамі, тым больш у цябе брэш-лінк, тым крапчэй ты звязаны з іншымі гульцамі, тым больш у цябе іншых пабудоў, а ў іх тваіх. Ну, у першай частцы гэта залежала збольшага ад сувязі ў гэтым рэгіёне. Вось. Па сутнасці, так паўгадзіны, што я рабіў. Я спрабаваў адчыніць лакацыю, якая зачыненая, іншая. Ну, я туды тупаў. Вось. Карацей, у першай частцы гэта залежала ад зорачак у рэгіёне. То бок, у вас мог быць рэгіён, які вельмі звязаны. Ну, у вас добрыя... Вось, напрыклад, я ў гэтым зараз рэгіёне, так, у мяне там 2,5 зорачкі. Чым больш у вас зорачак, а іх усяго 5 максімум, можа быць, тым больш пабудоў іншых гульцоў вы бачыце. Якіх гульцоў, як пашчасціць? Ну, вам звычайна будуць трапляць папулярныя пабудовы, а таксама і непапулярныя пабудовы, таму што лайкі ставяцца на пабудовы, і яны як бы такім чынам абіраюцца. То бок папулярная пабудова з большай верагоднасцю трапіць. Гэта літаральна соцсетачка па тыпу, толькі з прадметамі. Ну, разумееце, так? Ось, так што яно прыкладна так працуе. Так, сімулятор. Я шлях пабудую па дарозе буду адаптавацца. Найбольш раздражняюць знакі? Так, іх часу занадта шмат. Ну, яны, тыпу, бескарысныя. Не, там ёсць карысныя, тыпу, вам настрой падвышаюць настрой BB. Ну, калі ў першай частцы было. Альбо даюць вам стаміны, напрыклад, такія. Ёсць тыя, якія паскаралі машыны. Потым, па-моему, іх прыбралі, дарэчы, альбо аслабілі, то бок яны машыну не паскаралі. Ну... Я ж гульню PS Premium далі, усім цудоўная гульня была. Так, але я думаю, гэта не тое, што трапіць у PS Premium. Так, гэта прататып куль. Давайте яшчэ. Ну, і гранаты нам даюць. Нам прыйдзецца ўсё ж такі раздрукаваць сабе дадаткова. Гранаты вось гэтыя пойдуць. Нам літаральна іх больш патрэбна. Я бы яшчэ штукі 4 узяў. Першая ж трапіла, калі яна трапіла. Праз колькі год. Так, X-Grenade, вось яе інфармацыю па ёй. Яна толькі спыняе іх, наколькі я паразумею. Ну, такое сабе. Яна больш універсальная, X-Grenade, так? Яна і супраць BT, і супраць людзей, але яна не забівае іх, яна толькі прыспыняе. І, дарэчы, у нас абутак амаль скончыўся, так што... Вось, абутак сабой возьмем. Кулямёт гэты, ён супраць BT, а ніяк жа ўвогуле не працуе, так? Супраць любой цэлі, сказана. Божухна, як сабрацца з духам і купіць новы комп на выхаду гульні на ПК, я хачу новыя дарогі. Ну, паглядзім. Я бы разлічваў, што яна на ПК выйдзе праз год мінімум. Тыпу, ну, вось з бягучага моманту. Я бы раней не чакаў. Ну, астатні нармальна, мне падаецца. У нас спрэй ёсць, пакеты з крывёю ёсць, а зброй у нас і выбар-то невялікі. Давайте пакінем. Блин, я боюся, што можа у нас у кулямёце гэтым скончыліся набояў не шмат. Ад новую будаваць... Ну, давайте новую яшчэ раздрукуем. Я думаю, я нагружуся зараз. Давайте раздрукаваць усё. Гэта ўсё бяром.
Усё. А можна просто абраць усё? А, не, пачакайце, там ёсць? Не, абраць усё няма. Добра. Я ўжо набыў картку захопу, яна была яшчэ на папярэднім тыдні набыта. Тэхнічная праблема ёсць. Ёй патрэбны USB Type-C, ну, можна было такога чакаць. А у мяне ў кампе, праз які я збіраўся захоп зрабіць, у яго якраз такі USB Type-C няма, таму яна не атрымліваецца пакуль. Трэба альбо комп пераносіць, альбо прыдумваць нешта, як цягнуць дрот праз пакой увесь. Ну, мой комп, за якім я сяджу. Так, па-па-па-па-пам. Ну, ўсё. Падаецца, так? Мы нагружаны, дарэчы, але ў асноўным гэта ўсё рыштунак. Я думаю, я нават занадта нагрузіўся з запасам так на усялякі выпадак. Ладно. Усё ў парадку, мне падаецца. Давайте аўтаразмеркаванне яшчэ наверх. Ну так, тут з запасам, тут літаральна, я думаю, мы, дарэчы, вось так будзем хадзіць. Тое, што я набываў, там звычайны USB. Ну вось я набыў падаражэй і ну, думаў, што гэта будзе добрая ідэя. І я думаю, што гэта добрая ідэя. Я ўжо вырашыў, што няхай, карацей, няхай будзе крутая картка, ось адразу прям крутая. І каб у мяне была высокая якасць, таму што я вельмі жадаю, каб у гульні якасць захавалася. Ну вось. А тут атрымліваецца вось такая падстава. Дарэчы, не гледзячы на ўсё, яно груз выглядае, ну, па тыпу шмат яго, насамрэч ён даволі лёгкі, з таго, што гэта ўсё рыштунак. Так. Ой, не тое, націснуў. Мне патрэбна вось гэта. Давайте шлях прыкінем. Па сутнасці тут нічога такога. Мы просто выходим и идем... ПКК. У нас есть ПКК? Так. Где там наш? Мне падаецца, я ПКК не зрабіў. Так, у мяне няма ПКК. Гэта будаўнічы комплекс. А я ж жадаю пабудаваць сабе... як ён? Зонтик гэта. Я згодзіў з таго, што ў мяне USB 3.0 самы слабы і хуткасць нізкая. Ага, зразумеў. Ну, у мяне, як бы, так, я паглядзеў... Карацей, просто у меня есть стары комп, і я думаў праз яго неяк наладзіць захоп, а ён якраз стаіць каля PlayStation, і я думаў, вось гэта было бы ідэальна. Альбо пераносіць PlayStation да кампа свайго і праз манітор гуляць, але я бы хацеў... Ён у мяне ёсць. Я ж яго літаральны інвентар зазірнуў. Дзе ты? Ёсць, ён просто зразумеў, ён на баку ў мяне быў, я не заўважыў яго. Аднаго нам хопіць, я спадзяюся. Там больш неабходнасці не павінна быць. Добра, вось зараз пабяжым. А будачак, дарэчы, ўжо пакрыху сыходзіць на нет. І вось... Злева ў мяне, бачыце, будачак вісіць новы, запасны. Яго перапрэнем па дарозе. На жаль, ноч. Тут вельмі прыгожа. Ну ладно, ідзем у ноч. Тупаем. Дадатковага грузу мы, на жаль, шмат не забяром з сабой. А гэта ў лабараторыі, дарэчы, гэта па дарозе. Дайце-ка, у меня тут котика. У меня на ноги котика. Дайце-ка, пачакайце-ка, тут фрэйр. Гэта рэдка бывае, калі яна жадае на ручкі. А яна зараз жадае? Ты жадаеш, не? Не жадаеш. Яна жадае сысці. Такая котика. Вельмі важны момант. Можна паспаць да ранку? Не, спаць для слабых.
Так, размерковать груз. А, там же хуткаю. Додали хуткую кнопочку. Ось. Угу. Так само у лабораторію груз додатковий. О, ми можемо тут піднятися. Подається, так? Ну, блін, там груз, а там можна піднятися. Вядомо, ми обираємо груз. Оп. Гэты гук, звычайна, кажа пра тое, што паблізу BT. Толькі мы павінны быць вельмі далёка ад іх. Мы яшчэ да руін гэтых нават не дабраліся. А якія ў наступным годзе плануюцца цікавыя гульні? Яшчыра расклад. Патэнцыяльны Gatecwake. Што, блин, што такое? А! Холера. Гэта 6 па гэтым сам па G-scale. Добра, камяні коцяцца. Што гэта за холера? Тут, в прынцыпе, можна падняцца, падаецца. О, што гэта? Эпіцэнтр, шоу слашер слоуп. А, вось ён эпіцэнтр. Карацей, я не глядзеў, ну, спіс рэлізаў, ну, каляндар не зазіраў, таму я нават не скажу. Вось. Дарэчы, было бы цікава там разабрацца. Што ж нас чакае? Чырвоныя нейкія, як быццам бы... Што гэта? Падобна на паўночнае зянне, але мы, блін, у Мексіцы. І яно яшчэ і чырвонае. Бачу BT, дарэчы. Бачыце вось гэтая лінія? Выбачаюся, Метаігоры, прапусціў паведамленне пра тое, з кім капіцца. Гэта самае. Если да з кім капіцца, я буду хутчэй за ўсё, як звычайна, астатнім стрымерам закидывать. І хто пажадае, той пажадае. Ну, уже, кап штука такая, добровольная. І я уже казаў, што, канешне, калабы круто, але гэта ж залежыць ад жаданні людзей. А я думал, як яны адсутнасць BB абойдуць. Ну, вось у Сэма палепшыўся ўзровень Doom. Па сутнасці, так і абышлі. Так. Вось там ёсць месца, дзе нам запыталі. Давайте туды маркер поставім нават. Маркер? Калі ласка, дзякую вялікі. Ось. Мы туды поставім, там ёсць запыт на тое, каб пабудаваць там якраз такі зонтик ад BT. Ён павінен нам будзе адрамантаваць рыштунак наш, які ў нас на спіне зараз. І мы груз за таго, каб ён не псаваўся. Опа. Сам адчувае BT паблізу. Але ён зараз, на жаль, Сэм усё ж такі не супер-пупер там. Оп. Зараз. Это мне на вібрацію орієнтуватися, або як? Оп. Ось тут запитання. Добре, зараз побудуємо. Так, будинок. Де-то там наш. Не тое. Гэта гранаты, шмат гранат. Я вельмі шмат гранат набраўся. Вось он наш ПКК. Вежа, вось.
Сам же сказаў, так я паўтарыў 3 разы тое ж самае. Ну, у яго падвысіўся ўзровень Думс. В сэнсе я пропусціў. Я не разумею, як гэта размова атрымліваецца. Я сказаў 3 разы, што ў Сэма падвысіўся ўзровень Думс. І мне кажуць, што ўзровень Думс у Сэма павысіўся. Я пропусціў гэта. Як гэта працуе? Я гэта сказаў, я прачытаў, і такі, у Сэм падвысіўся ўзровень Думс. І гэта тлумачыць тым, што ўзровень Думс падвысіўся. І ён проста не вельмі далёка можа бачыць. Я так разумею. Не настолькі добра, як з Бібі. Так, усё, нам адрамантавалі гэта самае. Як гэта, адрамантавалі груз. Давайте тады, ведаеце што, мы проста выкладзем наш груз. Ёсць. Таму што я не жадаю, каб яно рызыкавала кудысьці. Мы проста выкладзем, возьмем так, прототипы вось гэтыя, і мы яшчэ нешта знаходзілі. Вось, вопратка супраць таймфола. Так. І ўсё гэта адпраўляем проста сюды і пакінем. Я спадзяюся, што гульня не возьме такая і, тыпу, слухай, чел, ты далёка дайшоў? Давай-ка мы весь твой груз на 0 падзелім. Так. Цудоўна. А гэта сховішча нас будзе ад біці бараніць, калі нешта пойдзе не так. Трэба пазбавіцца ад усіх біці. О, вось там. Ну, давайте. У нас гранаты гэтых столькі, што я думаю, я магу ахрэневаць проста з імі. Ось так, в принципе, павінен дацягнуцца, правильно? Так, мінус 1. Яшчэ. Калі на 300 метраў можна было адыходзіць, то павінна мне хапіць гэтага. Мне павінна гэта хапіць. Ён жа не ходзіць, так? Яшчэ дзе-небудзь? Ён бачыць, дарэчы, слухайце, ён бачыць файна. Я думаў, у яго, тыпу, ўзровень Думс падвысіўся, але ён слабенькі. Але не, ён бачыць лепей. У першай частцы патрэбна было спыняцца, каб пабачыць. Зараз я іх бачу, вось проста хаджу і бачу. Так, я чую, як ідзе. Так пачвара ніхто не бачыць, навошта сам зрабіў. Гэта добрае пытанне. Оп. Ага, пачварка. Злавіла? Так. Гэта ўжо не патрэбна. Мы можам гэта... Усе не карыстаемыя прадметы, гэта пайшло на падлогу. Бярем наступныя гранаткі. Я зразумеў, у адном наборы адразу цэлая пачка гэта гранат. Так што не патрэбна было хвалявацца. Ты зачышаеш зону адбіці, каб прайсці? Так. Гэта па квесту. Проста раней зачыстка зоны адбіці была бессэнсоўнай справай. Ну, гэта шмат рэсурсаў, і зона не знікне. Ну, вы проста вернецеся туды пазней, і там усё роўна да халеры біці будзе. Навошта яе чысціць? Як бы. Я не ведаю, можа быць, тут можна поўнасцю ачысціць яе. І тады гэта мае сэнс. У-першае, было пацешна, калі без бібі натыкаўся на пачвары, абразаў корд. Літаральна як у анекдоце, не бачыце, але калі намацае. О, бачыце, нават дождж скончыўся. Такога ж у першай частцы, ну, немагчыма было дасягнуць, каб вы, тыпу, пазбавіліся ад усіх біці. Гэта ж проста не было такога.
Альбо я просто ніколі мне не прыходзіла ў галаву такое спрабаваць, каб паспрабаваць пазбавіцца ад усіх BT. Ну, добра. Можна як чалавек ужо хадзіць. Так, это мы ў бок. Тады гранат я гэтых занадта шмат узяў. Так, зараз пачакайце, тут зноў Фрэя прыйшла. Умасцілася паблізу. Так, вы бачыце, я калі чатка на PS не заўсёды дапамагае, асабіста калі шмат паведамленняў, яна скіпае, то бок у мяне толькі 3 паведамленні, і калі больш за 3 з'яўляецца, то я магу прапускаць паведамленні. І асабіста і вялікія паведамленні не паказваюцца. Беларуская стрымерская камьюніці столькі цікавых гульняў прапускае. Пік, Мейджа Арена, аж Грэль усё таксама не выцягвае. Ну, я больш па сінглплеерам, вось, і не ведаю, не ведаю, я больш мне прасцей заўсёды пачаць стрым, калі я ў адзінку. Так. Давайте гэта... гэта я выкінуў, гэта я лухту. Таму што калі ў адзінку, гэта залежыць толькі ад мяне. Ну, я не залежу ад іншых людзей. Таму каапы я лічу, што... Ну, таму каапы яны стаяць вось абавязкова, яны павінны перамагаць, у топ-1 адпраўляцца. Таму што трэба сабраць людзей, вызначыць тэхнічную частку, каму цікава, у каго вольны час. Ну, любы каапы гэта па тыпу вольны час людзей. А ў мяне зараз вольны час, напрыклад, толькі з раніцы. Ось, увечары, я пазнавата вызваляюся. Просто я справа ўсіх. Ось, ну, гэта зараз я у отпуске магу там у любы момант, в прынцыпе, што пагуляць. А так не. Так, звычайна, гэта не працуе. Ну, карацей, рыштунак, які я набраўся, я, хутчэй за ўсё, яго буду насіць з сабой яшчэ вельмі доўга. Таму што яго значна больш, чым патрэбна. Але я просто, ну, калі будзе патрэбна, яго буду карыстацца, і мы яго і пакрыху выкарыстаем увесь. Так, адбіцці мы пазбавіліся. Давай, Сэм. Вагу, размяркоўвай. Паштамат і пакінуць людзям. Неблагая ідэя, дарэчы. Каб скончыць дошу... ну так, дакладна, у першай частцы было ж. Я гэтым рэдка вельмі... Я гэтым нават не карыстаўся. Я ведаў, што гэта так працуе, але мне не хацелася гэтым займацца. А ў першай частцы можна было літаральна даць сябе зацягнуць, бойку пачаць і проста збегчы. І тады, у прынцыпе, пачвар некаторы час не будзе. Вось. Гэта проста забівае трошкі гульню, я таму гэтым не карыстаўся. Ну, тыпу, гэта робіць нецікава. Тут дзесьці ПКК быў. Я б пабудаваў тут паштамат. Просто мне... Блін! А ў грыбе нельга пакінуць, яно знікне. Трэба зрабіць канкрэтна паштамат, і з яго можна прямо забіраць рэчы. Вось там ПКК ёсць. Літаральна, вось ён. Я толькі рыштунак пакінуў. А ты б мог весці на стрыме ДНД на Tabletop Simulator ці яшчэ штось такое? Ну, такое тэхнічна гэта магчыма. Калі са сваімі гульцамі весці, то я бы не стаў рабіць, таму што маі гульцы, ну, мы ўжывую збіраемся. Па-першае, па-другое, на стрым гуляць у ДНД гэта іншае ад таго, каб гуляць проста самім сабе. Гэта трошкі, ну, ведаеце, не ўсе могуць, па-першае, расслабіцца і паводзіць сябе натуральна. І, ну, просто, каб ім было проста весела разам, так? Часта бывае такое, што людзі напружваюцца і замыкаюцца ў сабе. Альбо, наадварот, спрабуюць быць па тыпу круцей, чым яны з'яўляюцца. Я жадаю, каб людзям было весела ў першую чаргу. Ну, то бок, гэта трошкі іншыя гульні. Так. Я жадаў, так, пабудаваць гэтую штуку. Пачкамат. Дзе там пачкамат? Дзе ты? ПКК мне патрэбна, так? Это вось тут. І мне... Не разваліся. Так. Пачкамат вось тут. Так, правильно? Усё, будуйся. Пачкамат паляцеў.
Просто треба було по-іншому чистити. Ідеш прямо на біті, потрапляєш у пастку, викликаєш боса, забиваєш його, утікаєш, і його зона зачищена. Ну, ні, про це я... З босом, до речі, я, звичайно, позбігав просто боєк. Казав, у мене такі древні гульці, що не хочу вам їх показувати. Ну так, ви бачите. Ой, блин, это... Не-не-не, Сэм, вернися. Не. Выйди с шафы. Так. Вось она. Отправляем... Вось. Поделиться грузом з іншымі гульцамі. Гэта могуць забраць прадметы проста сабе. Гэта не дастаўка, гэта выключна, каб дапамагчы. Я магу падзяліцца вінтоўкай гэтай. Яна шмат важыць, і ўжо частка ўжо выкарыстаная, так? Я аддам яшчэ некалькі набораў гранат. Яшчэ я дзве іх зрабіў, так? Давайте адно пакінем. Якая з іх? Тая, што на баку. Гэта ўжо скарыстаная, так? Трошкі. Якая з іх скарыстаная? Вось гэта... 30-120. 30-120. Яны дзве новенькія. Шмат лесвіц у нас, дарэчы. Нават з запасам столькі нам не патрэбна. Пакеты з крывёю. Давайте яшчэ одну гранату вось гэту адправім. Сюды складзем. Дадзім для іншых гульцоў. Вось. Калі хтосьці скарыстаецца і забярэ гэта, ён лайкі мы атрымаем за гэта, так што дапаможам іншым гульцам. Можа, яны місію гэту якраз такі будуць рабіць. А мы пойдзем далей. Лесвіцы я даваць не буду, яны мне самому могуць спатрэбіць, але яны важаць шмат даволі. Ну добра, не, давайте пойдзем з тым, што ёсць. Кастамізацыя, колькасць таго, што можна пакласці, матэрыялаў больш можна пакласці, і ён больш трывалы. І далей толькі тое ж самае, па сутнасці. Толькі кастамізацыя не дадаецца. Ну, трываласць самая карысная. Вось, ну добра тады, паехалі. Усё яшчэ у нас перагруз, але не настолькі шалёны, як быў. Добра. Нам туды кудысьці ў горы патрэбна, наколькі я памятаю. Опа. Сам, не падай. Мне тут падняць усяго, што патрэбна. Дарэчы, я не ведаю, гэта ў гэтай частцы ёсць такое, хутчэй за ўсё засталося. Раней, калі вы збіралі гэта самае, вось гэты хіралей, ён па тыпу як антыгравітацыя, ён трошкі парыць у паветры. Яны звычайна спрабуюць, яны лягчэй, адмысловая гравітацыя, карацей, у іх. Вось, і яны зніжалі вагу, калі вы сабе збіраеце дастаткова, ну, па тыпу, чым больш набіраеце, тым больш, як бы, менш важыць ваш груз. Вось, а я зараз грузу набіраюся шмат. І я паспрабую сабраць яшчэ хіралія. Што, вось, дарэчы, наконт, тыпу, што я рабіў паўгадзіны? Я зараз па апошні паўгадзіны дайшоў да 5. Вось і ўсё. Вось што я рабіў апошнія паўгадзіны. Оп, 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 оп. І тут яшчэ хіралій. Хоць сюды. Хоць сюды хіралій для мяне. Ёсць. Гуля нікуды не спяшаецца. Блин, там яшчэ ў лабараторыю можна даставіць. Опа.
Гэта тое, што мне патрэбна. Так. А, блин, я ўсё забываюся, што тут ёсць гэтая хуткая кнопачка. Ось. Так, пайшлі. Не падай, не падай. Трымайся, Сэм. Сэм, усё ў парадку. Не хвалюйся, Сэм. Трымайся, трымайся. Сэм. Так. Спокойно, спокойно. Мы вельмі хутенька зараз дабяромся. А, вось і лабараторыя, дарэчы. Нам літаральна, вось, бачыце, туды на холмік усяго-то падняцца. Гэта ж лёгка. Я думал, что груз зараз отвалится у нас. Ну, літаральна поле і ў горку. Ну, все просто. Прыгажусь такая, а? Ой, музычка пайшла. Е. Let's go. Е. Gotta work on those core muscles. Ух. Зараз заберемся. Пам'ятаєте, була така флеш-гуня, там треба було п'яницю додому довести. Контролюєш мишу, а каб він повалився і заснув. Каб він не повалився і заснув. Бо, наскільки пам'ятаю, так потрібно було. Так, яно і є. Ну, чим кльовий Death Stranding, так? Так, це симулятор ходьби на 90%. Але якая ж ходьба, а? Вось ви ў працэсе сам нагрузіўся, сам сабе праблему стварыў, ідзеш сабе, калупаешься. Кайфуеш, музычку слухаеш, калі музычка ёсць. Так. Ага. Дать-ка момент. Зараз. Так, усё, ёсць. Вяртаемся. Я буду гарбатку папіваць яшчэ ў працэсе. Увогуле кайфаваць тут. Сэм. Сэм, трымайся. Так. Даследчы цэнтр вось літаральна за рогам. Тут ісці. Фігня. Наконт гравітацыйных пальчатак я шчыра нават не ведаю такіх у першай частцы. Можа быць, я не ведаю, а проста не памятаю і не задаваўся такім пытаннем. Просто давай. Просто зноў жа, калі мне падаецца, калі я ў першы раз гуляў,
Я зоркі амаль паўсюль сабраў. Ну, па тыпу, амаль з усімі. Таму рыштунак у мяне павінен быў быць увесь. Гульня, трымайся. Трымайся. Вось. І гэта самае. Потым, калі перапраходзіў, гэта было, па-мойму, рэжысёрская версія адразу. 2 разы яшчэ другое, трэцяе праходжанне мае. Гэта якраз такі у рэжысёрскай версіі. Але там я больш па сюжэту бег. То бок я не затрымліваўся, каб кантэнт проста дадатковы рабіць. Так, тэрмінал. Гэта і ёсць мой... Вось дастава, так. Вось гэта ўсё сюды ідзе. Так. Отправляем это все. Да, холеры мы отправляем сюда. Long time no see, Sam. Though, having said that, I realize you probably don't recognize me like this. Не познаем мы тебя. Ты кто такие? Хто ти такі? Голос трошки знайомий, але вигляд навіть і близько не як щось знайоме з першої частки. Добре. І ще згублений груз наверх. І у виніку 1700 лайків. Є. Раз, два. Ось нечто мало. Тут 1700 и ледь 2. Чудовно. Это дизайнер костюмов, не? Я могу забыться. Я просто не... Ну, якби, знову ж, это было певний час назад. Якби саме більше моє саме потрап'язне моє проходження було літерально у перший місяць після виходу першого Death Stranding. Я вельми чекав у перший Death Stranding, я був вельми задоволений гульнею. Так. Алекс Везерстоун. Не познаю його, ні. Пачаткі, падаецца, выдавалі, калі прынесеш куб дапаможнік у цэнтр на поўначы ад возера. Куб дапаможнік. Гэта асноўны квест быў? Ці не? Я не памятаю. Далее наступная anti-BT effect added. Ага, вось, усё. Мои вінтоўкі зараз супраць BT будуць працаваць, таму што ўсё, кулі працуюць супраць BT. Ён на метастанцыі сядзеў. Окей, добра. Я яго не пазнаю, але я памятаю метастанцыю. Цудоўна. Ён так і кажа, што ты, можа, мяне не памятаеш, і не памятаю. Так, ён працаваў на станцыі вось гэтай. You actually couldn't have come at a better time. Shortly before your arrival, chiral density levels started to climb, hitting significantly higher ranges than before. Хералі я тут вельмі шмат, чомусьці мацней, чым звычайна. Giant BT is on the way. Then we're gonna need you to put it down. Добре, зараз бойка з босом буде, так? Што зброї у вас ёсць? Давай. Будем еще пытаться. Сачу ли я за своим ютубом? Я сачу за стримерским каналом, потому что регулярно туды кожен день заливаю, и тому я бачу лічбачки. За основным каналом я доволі довго нічого не викидував, то бок ніяких наразок не було, і зараз у процесі ніякої не йде. Ось. Може варто заробити було б. Ось. Ну, знову ж, не я роблю гэта. Ось. І... Ну, якби, реально нарэзкі я б просто не паспяваў рабіць, і я
ну, я бы хацеў рабіць гэта самастойна, але гэта фізічна будзе немагчыма тады. І так што там, ну, актыўнасць як бы ёсць, она пакраху глядзіцца. Я вам скажу па стрымах актыўнасць, яна месцамі вельмі паскокавая, ну, даволі актыўна глядзяць. Адзінае, што я ведаю, у мяне перада мной стаіць пытанне з Ютубам, як бы мне заблакаваць відосы для пэўнай краіны. Вось. Я гэтае пытанне даследую ўжо шмат разоў. І гэта, карацей, не буду вам дакладняць канкрэтна пра краіну, а сэнс у тым, што калі мои відэа глядзяць з адных рэгіёнаў, то яны прасоўваюцца. Яны паволі пачынаюць набіраць як бы інерцыю і праглядацца. Калі яны пачынаюць трапляць у прапановы ў пэўнай краіне, яны раптоўна заглухае ўся інерцыя ў відэа. І гэта вельмі відавочна. Як толькі яна туды трапляе, і гэта бачна па відэа, якія трапляюць туды. Вось. І гэта дрэнна, я думаю. Мне ў ідэале было бы заблакаваць. Вось, я думаю, я не ведаю, гэта мне па статыстыку можна скласці толькі па відэа са стрымоў, таму што іх шмат, і у мяне ёсць шмат прыкладаў. Таму я магу сказаць, што статыстычна, калі відэа трапляе ў пэўную адну краіну, а чаму нават тэарэтычна? Таму што яны ставяць дызлайкі. Яны не каментуюць, яны блакуюць, і пачынаецца вось такі рух. Вось таму. Я думаю, што з-за гэтага. Ось. Таму яно менш прапаноўваецца, але яно спрабуе прапанаваць у гэтай краіне, а з-за таго, што колькасць людзей вялікая ў ёй, то і заглушаецца як бы... Яно не трапляе ў мэтавую аўдыторыю, а YouTube не ведае, дзе мэтавая аўдыторыя знаходзіцца. Вось такая праблема. Просто так у YouTube нельга заблакаваць пэўную краіну для свайго відэа. Можна самому на сабе кінуць па тыпу... Якая краіна дакладна не буду, але я думаю, усе плюс-мінус дагадаліся. Вось. Я, карацей, гэта самае, я шукаў спосабы, як гэта зрабіць. Ёсць варыянт кінуць на самога сябе страйк. Ну, не страйк, а па тыпу абмежаваць контент для паказу ў пэўных краінах, але быццам бы я праваўладальнік гэтага контента. Але ў гэтага ёсць праблема. Ну, людзі, якія абмяркоўваюць, кажуць, што ёсць людзі, якія рэальна тое ж самае шукалі і там у іншай сітуацыі. І рэкамендацыя была так не рабіць, таму што гэта можа забіць у любым выпадку інерцыю увогуле праглядаў. То бок яно ўсё роўна там YouTube неяк у пэўныя моманты зробіць толькі горш такім чынам. І лепей, каб такога не рабіць. Вось, гэта рэкамендацыя астатніх. І ў выніку я ў сітуацыі, калі YouTube не можа знайсці мэтавую аўдыторыю, калі ён яе знаходзіць, ён пачынае кідаць не ў мэтавую аўдыторыю яшчэ. І гэта не мэтавая аўдыторыя, яна як бы забівае ўсю інерцыю. Вось. Я лепей быў бы меў хоць мелкую інерцыю, але у мэтавай аўдыторыі, чым вялікую ў немэтавай, якая яшчэ агрэсіўна да гэтага ставіцца. Ну, карацей, такія праблемы. Chiral density levels in this region have been fluctuating wildly. We've been seeing a lot of gatequakes and seismic activity as well. It's almost certainly related to recent shifts in the tar currents. Our analysis of these anomalies has led us to believe that the arrival of a giant BT is all but imminent. What the data doesn't tell us is exactly where it might appear. Our chiral monitoring equipment just wasn't precise enough to zero in. Now that you've connected us to the network, though, we should be able to make more accurate predictions. We seriously owe you. Дзе ж мэтавая аўдыторыя? Мэтавая аўдыторыя ў Беларусі. Гэта можа... Калі вы думаеце, што контент гэта самае... Ёсць, карацей, я бачу ўжо не раз думкі некаторых людзей, што па тыпу, у Беларусі амаль ніхто не глядзіць. Я скажу увесь контент, які ёсць, уся статыстыка, там, дзе можна яе паглядзець, яна паказвае канкрэтна асноўным паўсюль, па ўсіх соцсетках глядзяць у Беларусі канкрэтна. Я пошчу з Польшчы, але ўсё ўходзіць у Беларусь, і Беларусь усё роўна 60-70%. То бок, прагляды ўсе бяруцца адтуль. Вось, адтуль, для кагосьці адсюль, як бы, разумееце, так? То бок, прагляды бяруцца з Беларусі. І контент цікавы, людзям цікава глядзець. І гэта мэтавая аўдыторыя, па сутнасці беларусы ў Беларусі.
Не, вядома, што ёсць па ўсяму сусвету. Ну, каб вы разумелі, там японцы, напрыклад, глядзяць некаторыя, там, ну, нармальны такі адсотак, амерыканцы, канадцы нейкія. Ну, то я думаю, што гэта беларусы ў розных краінах. Вось. Але гэта самае, ну, атрымліваецца, як бы, я нічога для гэтага не раблю. Я не абмяжоўваю па тыпу нейкай пэўнай краіны, я ніяк не раблю. Я кажу, і з-за таго, што стрымы кожны дзень, у мяне ёсць статыстыка на працягу 2 гадоў. Я магу вам сказаць прыкладна, як яно выглядае. Напрыклад, я магу сказаць дакладна, што ўлетку заўсёды прагляды падаюць. Ну, паўсюль. Абсалютна паўсюль. На стрымах, на Ютубе гэта чаканне ўжо, ну, я ведаю, што гэта так адбываецца. Я пра тое, што алгарытм, атрымліваецца, ніяк не можа знайсці Беларусь. Ён як бы, тыпу, вось так, алгарытм, глядзіце, алгарытм, тыпу, пачынае ў Беларусь закідваць, і калі ў Беларусь закідвае, ўсё добра, а калі закідвае не ў Беларусь, вось, то раптоўна відэа спыняецца проста ў прасоўванні. Яно проста па тыпу абразаецца. Я магу б нават візуальна на аналітыцы пабачыць, калі абразанне адбываецца з гэтага моманту, калі яно пачынае, калі ў відэа шмат пачынаецца праглядаў набірацца ў, ну, то бок я магу паглядзець па тыпу, зараз 70% у Беларусі праглядаў, і відэа прасоўваецца, і яно набірае інерцыю, і потым дадаецца пэўная краіна, і раптоўна абразаецца. Вось, абразаецца абсалютна ўся інерцыя, калі набіраецца пэўная колькасць праглядаў з іншай краіны. Вось. Абсалютна не. Я не разумею, чаму YouTube не можа ніяк паразумець, што канкрэтна... Ну, я разумею, што хутчэй ўсё алгарытм не так працуюць, і ён выкарыстоўвае тое, што звычайна, ну, там, я не ведаю, звычайна з YouTube беларускім працуе. Не разумею, карацей. Не зразумела для мяне, але, як бы, ну, раз такі шлях, вось такі шлях. І спосабаў абыхода гэтага не тое, каб шмат. Ну, я казаў, толькі кінуць па сутнасці праваўладальніцтва на свае відэа, ну, на кожнае відэа, якое выкладваеш, кідаць праваўладальніцкія правы з абмежаваннем на рэгіён, але патрэбны дадатковы аккаунт, і патрэбна па сутнасці гэта падман сістэмы. Вось, і YouTube, ну, некаторы кажуць, што гэта ўсё роўна пагаршае выдачу. То бок, калі хоць у адным рэгіёне у вас ёсць абмежаванне, то YouTube такое не любіць. YouTube любіць паказваць усім максімальна, каб рэкламку сваю круціць. Ну, ось. Зноў жа, я кажу, падвойваецца voice. Цікава, чаму? Так, калі ласка, калі у вас падвойваецца, скажыце. Гэта малаверагодна, ну, таму што сетап такі ў мяне зараз, што гэта малаверагодна. Бот-бот? Што? Што адбываецца? Добра, давайце ў яго далей па квесту, а то проста калі яны пачынаюць размаўляць, я сам не размаўляю. Паехалі далей. Ну, карацей, пачакаем босаў, вельмі хутка. Ну, ён літаральна нас падрыхтоўвае маральна, што нам прыйдзецца змагацца. Нас прымусілі ў душ пайсці. Я бы ўсё роўна схадзіў, але яны нас прымусілі ў душ пайсці. It's been too long, Sam. О, Дедман. Каго давно не бачили. One I could never forget. Which is why I took steps to ensure that this message would only play upon your arrival. Это записанное The поведомление sensors were виходить. set to scan for your biometric data. A simple enough trick. Now, this was originally a
geophysics laboratory established for the study of earthquakes. And for that reason, it holds a wealth of documentation on gatequakes, tar currents, and plate gates. As well, I discovered, as research data on the other side. Now, what I'm about to tell you, I learned after I came to this place. Imagine that this is the lab. Добре. Уявимо собі. Though it's relatively close to the northern tip of South America, the continent is entirely cut off from us by a tar belt. And so we have no idea what's going on down there. Nor do we know the state of any continent other than our own. The researchers here were trying to establish contact with the rest of the world. They were well equipped to do so, as the facility had once been used to launch research satellites. Ранее начали те самые сподорожники запускали. И я спробую связаться с рештой сусвету. With no success. The Earth, you see, is shrouded in a thick layer of chiralium that renders electronics inoperable at altitude. So they tried sending ships across the ocean. Добре. Про воду поспробували. Про повітря не трималося. But that failed too. The high concentration of chiralium in open water proved too corrosive, invariably causing them to sink. But then the researchers found some rather rare birds on their doorsteps. Birds not native to the region. Nice birdie, nice birdie. Але птушки прилітали ніяким чином. Was just the beginning. Not far from the lab, they discovered a strange anomaly. Є аномалія. У чим сенс? The surrounding area was heavily contaminated with chiralium. Yes. This is beautiful. The researchers would later dub the anomaly a plate gate. But further investigation revealed that it came into existence when you began to expand the chiral network across North America. Брама з'явилася, коли ми поширали перший час своєї посудності, поки ми там працювали, це створило браму неконченним тут. The researchers duly installed cameras to study the gate and its surrounding area. Now, to their surprise, they caught footage of some unusual marsupials. Yes, a kind you wouldn't expect to normally encounter in Central America, like the birds. But to confirm their suspicions, they sent an autonomous robot through the gate. The soil samples it collected were consistent with the archived geological data from the southern hemisphere. Брама веде на південь. Not long after, several men and women came through the gate. They spoke English. And they confirmed that they had indeed come from far away Australia. Але я за Австралію напрям. Finally knew the world outside North and Central America had survived. Ours was not the last bastion of humanity, but Australia had suffered the death stranding too. Undeterred, the researchers began working closely with Bridges and conducted a series of tests, paving the way for an expedition to Australia that would lay the groundwork for chiral network expansion. Я навіть почали тут десятку After they прокладувати. had first installed surveillance equipment, that is, so that the gate could be monitored from the Mexican side, a necessity to this day as Australia is not yet connected to the chiral network. The UCA may not have dreams of conquest and control, but they aren't about to let just anyone use the gate. Indeed, that's one of the reasons they were so determined to connect Australia to the network in the first place. Well, I suppose that's all I have to say about the plate gate. There's something else that I need to tell you, though. І у чим прикол дес? Something І де ти far увогуле? more important. Ён просто покинув повідомлення, його ж тут нема. Ну, я навіть Mind ми if не I ведемо, pause де it він. here? I have to go take a shower.
Блін. Gatequake detected. Sam, a gigantic BT just showed up outside. We're prepping weapons for you now. Access the terminal up top and take whatever you need. We're counting on you. Нам зараз на выхад і хутенька падрыхтавацца і ісці. Перад тым, як мы пабяжым, давайте я на паузу пастаўлю. Па-першае, перапынак жадаю зрабіць невялічкі. Мы зараз будзем хутчэй усё з босам змагацца, і трэба будзе падрыхтавацца, так, гэта можа заняць пэўны час. Важны момант, там фраза праскачыла ад Дэдмана. Дэдман сказаў, што па тыпу, ну вы бачыш, у мяне ёсць вельмі важнае паведамленне для цябе, але вы бачыш, я на гэтым моманце я прарвуся, мне трэба схадзіць у душ. Гэта, карацей, я нават ведаю чаму. У першай частцы Дэдман самыя сакрэцікі расказваў у душы, таму што там не было сістэмы назірання аніякай. Вось. Так што ў яго для нас ёсць сакрэтнае паведамленне, якое, хутчэй за ўсё, ёсць у душы. Вось. Так, давайте-ка хутенька прабягуся, там шмат паведамленняў. Я кажу, я яшчэ за сюжэтам сачыў, і Twitch PlayStation, на жаль, не дазваляе нармальна бачыць паведамленні усе, калі так шмат ляціць іх. Тое, што на сатану нагадвае, гэта вельмі дзіўна. Па мне так добренькі такі таўсцячок. Так. Цікавае назіранне, што ў яго зараз усё яшчэ наручнік, а не персцёнак. Цікавае назіранне, так. Ён, то бок, ён не мае ніякага далучэння да новай сістэмы гэтай, я забыўся, як яна, ASAR, не як такая, ну, якой мы карыстаемся, аўтаматызаванай гэтай. Так. Кенгуру, вомбаты, так, я зразумеў. Добра, зараз будзе бойка з босам, літаральны перапынак на хвілінку і працягнем. Размьютить. Ось, мы вернулись, мы живые. Микрофон. Что за холера? Во! Гук з'явіўся. Во, гук павінен быў з'явіцца. Усё, мы вярнуліся, чат, усё ў парадку. Не ведаю, чаму PlayStation адключылася ад сеці і перазагрузі... Ну, яна нешта не падключалася, перазагрузіў усё ў парадку. Усё, мы вярнуліся, усё ў парадку. Так, спадзяюся, я нічога не забыўся. Паляцелі назад. Я спадзяюся, мяне далёка не закінула назад. Не, вось, бачыце, літаральна вось, быццам бы нічога не здарылася. На Ютубе нават розніцы ніхто не заўважыць. Не, насамрэч заўважыць. Хутчэй за ўсё, як два розных роліка пойдзе. Так, пам-пам-пам. Самае важнае, папіць. А то што мы тут, правильно? Самы час. Я сабе нават скриншотик зраблю. Усё нормально, гэта мы не завіслі. Оп. Скриншотики. Так, добра. Яшчэ варта будзе гэтымі скриншотикамі скарыстацца хоць. А то што іх проста так раблю. У прынцыпе, чаго мы? Пайшлі давайте па сюжэту, паглядзім, што там за босс. Там зараз браматрус адбываецца, і ў Аўстралію мы проста так не трапім. У першай частцы піва было. Я ўжо расказваў гэтую гісторыю. У першай частцы, дарэчы, самым пачатку гэта быў энергетак, гэта быў монстр. Літаральна проста баначкі монстра. Шмат каму не спадабалася якраз таки тое, што там рэклама, і прыбралі гэта літаральна у першы месяц. Ну, дакладна гульні, і потым не было монстра. Ось, і зараз там проста па тыпу напойнікі Bridges. Так. Па-па-па-па-пам.
Я жадаю зрабіць сабе... Зброя ў мяне ёсць, ужо... Граната у мяне ёсць. Мне падаецца, для бойкі з босам гэтага павінна хапіць. Ну, мы не настолькі высокай складанасці гуляем. Калі што, нам яшчэ накідаюць, як у першай частцы, правильно? Браматрус гэта горш за... А, блин, зайцатрусы. Не, ну глядзі, гэта... Я не ведаю, што горш. Я шчыра не ўпэўнены. Лепей трымацца далёка ад першага і другога. Воу. Это там, где мы были, и мы оттуда пришли. Что с битрейтом? Я не ведаю. Усе пытанні до PlayStation. Калі штосьці не так з бітрэйтам, то ўсе пытанні да PlayStation. Я зараз спыніўся, ўсё ў парадку. Зараз калупаю налады. Я нават не ўпэўнены. Зараз я гляджу. Я зараз сабе паўнавартасна стрым уключыў, каб паглядзець, як это выглядае. Калі якасць упала, выбачаюся, нічога не магу зрабіць. Паглядзім далей. О, я лайки магу ставіць? Не, там справа знизу лайки просто. Реально жесть просто. Чат. Я найлепшае, што змагу зрабіць, гэта зараз нешта з дроту утрыкнуць можа. Просто гэта, каб вы разумелі, я заўсёды стрыміў для вас праз Wi-Fi. Ніколі неабходнасці штосьці рабіць дадатковае не было. А тут і інтэрнет адваліўся ў PlayStation, зараз вось битрейт. Я не ведаю, што за халера. Дайце-ка буду... Давайте паспрабую дроту воткнуць. Але я баюся, што гэта зламае яшчэ горш. Давайте, и еще техничные самые шоколадки. Разбираемся. Так, подключил это самое, дрот. Нават мне перагрэў, хаця у дыгера перагрэў, магчыма, таму што я такі падышоў зараз да PlayStation і пакранаў яе. Даволі нармальна так нагрэлася. Ад душы, я скажу. Але гэта нейкая лухта. Поляцелі. Ну, вы бачите, гэта найлепшае зараз будзе. Усе пытанні да PlayStation. Ну так, якасць падае, просто жесть. Я, блин, не ведаю, што вам яшчэ прапанаваць. І што сапраўды PlayStation перагрэў можа так ось рабіць сябе? Ну, просто там хтосьці выказаў, гэта РВДАК. Просто калі хтосьці ведае пра гэта, скажыце мне. Блин, ну можа яшчэ штосьці я магу паглядзець. Знізіць якасць відэа? Ну, давай, паспрабуем. Тебе няма PS? Не, ну просто, я не думаю, што яна прям перагрэлася, яна нармальна так нагрывае, але яна ўсё цепло аддае, ну, даволі эфектыўна. Ось. Я яшчэ учора пачысціў, там павінна... Ну, збольшага пачысціў, там трохі адно месца я дабрацца не магу. Тое, што яно перагрываецца, пакуль... Ну, гэта ж не павінна мне неяк перабіваць канкрэтна. Дрот, тым больш, што дрот зараз утыркнуты, зараз, па ідэе, яно павінна працаваць увогуле і праз... Я зараз пратэстую сваё спалучэнне з інтэрнэтам. Яно будзе адключыць мяне ад сеціва, блин, тады. Я не магу пратэсціць сваё спалучэнне, пакуль так працуе. Што яшчэ магу тут пабачыць? У наладах. Ну, піша, што ён праз Wi-Fi ўсё яшчэ падключаецца. А можна неяк, тыпу, налады... Так, падключэнне... А давайте... Ось, я не ўсё яшчэ не праз дрот. Зараз можа адключыць мяне, калі што
Як гэта працуе? Я не ведаю, мяне чамусьці заміць. Ачмурена, чат, я выбачаюся, ну, калі... Я зараз толькі пра гэта даведаўся. Просто вы яшчэ так удала пісалі ў чат, што я быў упэўнены, што мяне чуйна. Я выбачаюся. Карацей, якасць, падаецца, падвысілася. Зараз мы на гэтым самым у дроце, на дрот пераключыліся. Я не ведаю, чаму, дарэчы, мікрафон пераключыўся яшчэ. Зараз. Я пра стрэнд сказаў, ужо адказаў, але я не ведаю, ці чулі вы гэта. Так. Отключается увогуле PlayStation некаторых. Не, у меня, ну, у нас же не отключается. Не чулі. Добра. Гэта не Барбара Стрэнд, не. Будзе трошки дзіўная бойка, я ўжо прагаварыў гэта, але чаму б не сказаць ужо 10 разоў гэта, правильно? Вось, будзем змагацца, пакуль змагаюся, спрабую яшчэ тэхнічна сачыць, ці ўсё ў парадку. Мне падаецца, якасць падвысілася, калі ласка, каментуйце, што па якасці. Оу. Пачвара. Не. Сопротивляемся. Отшапись от мяне. Не. Калі з якасцю ўсё добра, так я его наступны разы і буду рабіць. Так. О! Ляжыць. Вось зараз самы момант. Гранатка? Твой час. Ну куда ты пайшла, пачвара? Так, добро. Это можно выкинуть. Вертаемся до нашей зброи. Где ты там? Да ё-моё, он только забрался. Что ты нахрен такое? Его яшчэ атаки застались, а? Набои 0. Так, выкинуть. Возьмем себе... Зараз пакуль на гранаты перейдем, пакуль нам не знойдем яшчэ якуюсь. Пакет. Винтовочка. Отчапися. О, не подобается. Гранатка не подобается, так? Гранаты так-то поэффективнее будут. Воу, сметь кинули. Знову тягує. Не, сам. Блин, граната просто так згублена. Выкинем эту гранату, возьмем еще одну. Далеко занадто. Так, мне спотребится винтовочка.
Бежим или его нахрен. А-а-а. Отшепися. А Будда Камаль у нуле просто наш. Не-не-не-не. Бежим, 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 бежим. Мне буде ще гранаток? Так, буде. О, там можна, блін, там можна далеко кидати, я тільки зараз уважу кнопку. О, ось так. О, докладно, докладно. Ось так і було потрібно робити. Не, а будок запасний у нас, конечно, есть, можно не хвилюватися. Можем навіть зараз под час бойки переопрануться. Ау! Еще гранату. А, не-не-не-не-не-не! Отшепися, не смокчи меня! Не подобается! Не. Так. Что мне еще есть? Гранаты скончились, а винтовки трошки есть еще. Але я маль сам готовый уже. Есть. Я гляджу зараз на кацанку, і якось все ж таки стало лепей. О, блін, я навіть далі вилізла. Ух. Цікаво було одночасово ремонтувати стрім і бойка з босом. Добре, я тоді буду з PlayStation завжди про здрот робити, бо ось гэта зараз повна херня отрималася до этого. Чудово, забираємо. Sam, this is Alex. You did it! We've confirmed the chiral crystallization of the giant BT. Усё. Позбавились от величезного BT. Уровень хиралия приходит в норму. О, Сэм стомился. Давай, Сэм, отпочивай. Хрен з'їм. А, ну реально у нас стамины на нуле просто. Давайте помассажируем себе хоть. Трошки все пройдем. Порастягиваемся. Купальні будуть? Я не ведаю. Я просто думаю, ми так-то можемо самостійно дойти. До речі, і сувязь з гульнею вже вернулася. А, да, у нас, в принципе, стамины хопить дойти нормально. Или душ принять, просто отпочить, поспать. Бо трошки занадто жорстко. Ну, давайте лайков наставим человеку. Есть. Усё равно Сэм не...
Тяжковато саме, каратей. А, можна докладно води попити. Так, а це нам сюди. Сам ти... Так. Де у нас тут? Водичка ось тут у нас засталося. Я уже забыл, что это опция. Опа. Уточка. Короче, предметы, які ви робите, ну, ставите, ви можете їх кастомізувати, внешній вигляд заміняти, і ось, наприклад, що-небудь, некую голограмму додать. Так, что у нас тут есть? Что люди покинули? Нічого не ляжить, до речі, що дивно. Я б, може, поділився. Гэта вінтовка мені не вельмі патрэбна. Яе аддаем. І лесвіцы я з сабой унесу. Яны яшчэ спатрэбяцца нам. Ремонтныя наборы, спрэй адзін на палову выкарыстаны, давайте яго аддадзім на агульнае карыстанне. Можа, каму-небудзь карыснае будзе. А, можна было бы абутак адправіць яшчэ, наш амаль зламаны. Не, ну, не, шкада нават яго, таму што навошта камусьці амаль зламаны абутак. Ведаеце яшчэ, якая непрыемная штука з упаўшым бітрэйтам гэтага самага на Твічы. У мяне з-за таго, што зноў жа няма карткі захопу, так, то гэта ўсё адпраўляецца на Твіч, і вось якой якасці яно было на Твічы, так яно і будзе. Вось. І яно ўжо не выправіць, карацей, вось гэту якасць. Таму, дарэчы, на Ютубе якасць... Ну, звычайна я як раблю? Я раблю запісы лакальна, і запіс відэа на Ютубе, запісы больш якасныя, таму што перапрацуй лепей, немагчыма перапрацаваць лепей. Ну, не будзе такога. У мяне няма арыгінала відэа, мега па-азерскі, яно адсутнічае. Відэа, як ёсць, адпраўляецца на Twitch. Калі я стрымлю зараз PlayStation, то я на YouTube выкладываю тое, што на Твічы, той же самай якасці. Зараз адрамантуем, што ёсць. Вось. Але калі я раблю гэта з кампа, то на кампе я захоўваю арыгінал відэа ў больш высокай якасці, якое я не магу трансляваць на Twitch, таму што Twitch такую якасць не з'ядае. Вось. І ніяк, ну, мне, ну, карацей, іншае відэа атрымліваецца на Twitch. На Ютубе звычайна якасць вышэй. Таму што яно... перапрацую, я подумаў пра відэа. Так, боты. Так, ну, дакладна, адпраўлю перапрацоўку. Тут же тэрмінал яшчэ ёсць. Так, што у нас тут ёсць? А чаму якар нельга перапрацоўваць? Нельга... Ну ладно, як скажаце. Вось гэта абутак? Не, гэта вось гэта выкарыстаны пакет на перапрацоўку. І абутак, які зараз на мне 5% яго ўсяго засталося. Таксама на перапрацоўку. Усё. А бутачак гэта мы зараз апранем. Вось вы. Оп. Новая. Апранули. Цудоўна. Квест у нас ёсць, але мы зараз не будзем рабіць гэты квест, мы зараз пойдзем і адпачнем. Просто. Пачакайце, там яшчэ адна кнопка ёсць, якую менюшку, якую я не праверыў. Мне цікава. Facility Features. А, ну пры прыватным пакоі можна адсюль у яго адправіцца. Не, я жадаю візуальна пайсці на яго. Вось, ножкамі датупаць. Два крокі зрабіць.
Калі захаваць кліп за апошнія паўгадзіны на самой PS і ўставіць замяніць яго потым у відэа. Цікавая думка. Зараз і так і зробім. Захаваць апошні геймплей. Апошнія 30 хвілін. Ёсць. На адпачынак. Піва? Якое піва? Про якое піва гаворка? Я ж... Ну, гаворка зараз про груз. Я разумею. Просто, што я аддаў усё. Калі нешта не аддаў, то гэта памылка. Ну, я збіраўся ўсё даваць. Я, дарэчы, захаваць геймплей за апошнія паўгадзіны. Я ж перазапускаў PlayStation і перадтыкаў. Я думаю, там нармальна нічога не захаваецца. Так што... Я ўсё роўно захаваў, паглядзім яшчэ. As I said before, there's something I need to tell you. It's about Lou. You see, after you left Bridges, I decided to do a little digging. Ладно, ён мне нейкую сакрэтную інфармацыю там пакінуў. That is Lou's. BB-28 гэта Лу. Дарэчы, According to нумар. them, BB-28 was flagged for disposal and subsequently incinerated 4 years ago, long before you and Lou first met. Это я ведаю. That's BB-28? This is the child officially identified as BB-28. But if you look closer, Sam, you see at once that it can't possibly be Lou. Right there at the elbow, where the birthmark should be. Nothing. Which means we have another BB-28. Лу гэта не BB-28. The one with whom you memorably went west and back not so long ago. That is Lou. Цікава. Regulations, the serial number assigned to each BB was unique. No two units should have ever been assigned the same one. I've cross-checked the details with the most up-to-date entries in the UCA database. Чаму у Лу іншы, ну, не... There is no Што за reason to халера? believe BB-28 survived. All of which can only mean, Sam, that the bridge baby you carried with you on your journey across America, Lou, Лу, хто ти така? was never recorded in the official database. So, Зараз патлумачу для тих, where хто не then ведае. did Lou come from? Ну, таму што я зараз расказваю для тых, быццам бы вы ўжо ведаеце першую частку. That as worrying as that sounds, this could actually be to your advantage. Since it's functionally impossible for the UCA or Bridges to track a BB of which they have no record. Which is lucky because if they did know about a BB that could live and grow outside the pod, they'd want to secure it for study. So take comfort in the knowledge that they don't, that you're free, that you can bring up Lou in peace. How is it, by the way? The two of you living as a family. Right. I have gifts for you. A few things to take back home. An assortment это? of vaccines to be administered as your child grows up. We want Lou to live a long and healthy life. And it's natural for children to be afraid of shots. Maybe this will help put Lou's mind at ease. A token of my affection. You can collect it via the delivery terminal when you leave. Ён пакінуў падарункі для Лу, набор вакцын і ту самую, просто ляльку. Anyway, there's one more thing I wanted to share with you. As you know, everyone is meant to go to their own beach when they die. But unlike most people, I wasn't born from a mother. I was born from an artificial womb. Ну, зараз так шмат. Бачите, я зраблю паузу, таму што ён накідвае так шмат, што я буду не паспяваць потым, я не ўсё распавяду. А для тых, хто не ведае, што адбываецца і што ён тлумачыць, пра хто гэты чалавек, спецыяльна для вас расказваю. Дарэчы, гэта прагрэс кат-сцэны унізе? То бок мы нават да паловы кат-сцэны не дабраліся. Калі я правильно разумею. Так, зараз
Гэты чалавек, ён зараз нават расказвае гэта. Ён усё, канешне, расказвае, але ўсё на ангельскай, тыя, хто не разумеюць на ангельскай, для вас яшчэ больш складана. Нават для тых, хто ведае, як бы, ну, будзе складана, калі вы не ведаеце першай часткі. Гэты чалавек, ён насамрэч не зусім звычайны чалавек, яго клічуць Дэдман, але ён па сутнасці істота Франкенштэйна. Ён быў собраны і вырашчаны, ён ніколі не нараджаўся ў звычайным сэнсе, так? І ён, па сутнасці, ён таму і Дэдман, ён труп, па сутнасці, ну, так, калі глобальна. Ён у морге працаваў у асноўным, і з трупамі яго значна больш яго аб'ядноўвае, чым з кім-небудзь іншым, але паміж ім і самому даволі, ну, так, скажем так, ён вельмі цёпла ставіцца да Сэма. І той чалавек, які быў у гэтай станцыі, зараз невядома, ну, яго зараз на гэтай станцыі няма, але ён тут пакінуў паведамленне для нас. Ён патлумачыў пра тое, што праз браму можна трапіць у Мексікі, можна трапіць у Аўстралію. Яны знайшлі сваімі даследаваннямі, яны спрабавалі дабрацца да іншых кантынентаў, ну, даведацца хаця б, што адбываецца на іншых кантынентах, а ў выніку яны знайшлі браму і змаглі адправіцца ў Аўстралію, яна пераносіць нас туды. Вось, мы зараз пакуль яшчэ ў Мексікі. Ён яшчэ расказвае зараз пра тое, што BB — гэта Bridge Baby, так? Дзеці, якія народжаныя ад мёртвых мам. То бок, ну, яны ўжо, як бы, так, вось такая сітуацыя. А маці знаходзяцца на сістэме падтрымцы жыццядзейнасці. Пры гэтым дзеці знаходзяцца ў гэтых, як яны, утробах, карацей, штучных, якія проста зроблены людзьмі. Вось тое, што вы назіраеце, вось гэтыя капсулы такія. Яны імітуюць, па сутнасці, як бы для іх, ну, унутранасці маці, скажам так, як бы гэта ўжо досыць не гучала, так? Вось, і гэтая Bridge Baby, адзін з іх, гэтых Bridge Baby, гэта Лу. Гэта тая, якая была ў самым пачатку, з якой Сэм прападарожнічаў усю дарогу ў першай частцы. І зараз яна ўжо па-за межамі знаходзіцца капсулы гэтай. Яна быццам бы нарадзілася ўжо. То бок яна расце, як звычайны дзіцёнак. Гэта не самы звычайны дзіцёнак далёка. Яны дазваляюць... Яны, па сутнасці, для чаго быць гэтай Bridge Baby былі зроблены? Каб тым людзям, у якіх няма здольнасцяў бачыць пачвар, каб яны маглі бачыць пачвар. Таму што гэтыя дзеці могуць бачыць іх. Вось. Яны звязаны як бы са свету мёртвых. У выніку мы маем такую вось сітуацыю, якой Лу, з якой Сэм як бы жыве, яна якраз такі вось расце, але і зараз самае цікавае. Лу — гэта Bridge Baby 28, і нумар парадкавы. Справа ў тым, што нават яшчэ ў першай частцы казалі пра тое, што BB-28 ужо ў запісах адзначана як знішчаная. Няма BB-28. Яшчэ нават да таго моманту, як Сэм увогуле атрымаў яе. У выніку Лу як бы павінна была быць мёртвай. Гэта несастыкоўка была ў першай частцы і пакідала пытанне. Вось. Дэдман у гэтай частцы знаходзіць тое, што насамрэч ніякай, ну, гэта не гэта рэальна нешта дзіўнае, таму што той Bridge Baby, які быў BB-28, ад яго насамрэч пазбавіліся. І Лу па-за радарамі абсалютна. У сістэмы няма ніякай інфармацыі па Лу. Лу не павінна існаваць. Вось. І сістэма пра яе не ведае ні галеры. Вось. Так што ёсць плюсы, ёсць мінусы. Мы не ведаем, адкуль Лу ўзялася, хто яна такая, і якім чынам яна апынулася ў гэтай капсуле. Пытанняў шмат, але, ну, як ёсць. Вось. Добра, працягваем. Давайте, я нам зараз расказваю пра сябе. The organs I never had. I was incomplete and had no beach, I believed. But I wasn't about to accept that. I went back home to study the Ha and Ka and the beach. I threw myself into my work, Sam. I tried. But I think I've done all that I can. In the end, I'm still a patchwork Frankenstein's monster. One that's just about worn out. As a doctor, I can tell you, I don't have long left. So I've devoted my remaining time to research. That's why I'm here, Sam. Where I can focus on the beach. There's so much data here, Sam. On beach formation, jumping via beaches, the relationship between the beach and placates. All the evidence you could ever wish for.
Not enough to solve every mystery, perhaps, but enough for me to make an incredible personal discovery. That I have a beach after all. It doesn't matter how I was born. I have lived as a human. And thus do I possess a beach like any other. I am not a machine, but a person with a ha and a ka and a beach to go with them. Lastly, I have a confession for you, along with a heartfelt apology. I told you once that I didn't have dooms. That's not actually true. Not that I was lying, you understand. I just didn't know. It was only after I found my beach that I realized. Chiral, allergic reaction. I can feel it getting closer. I'm off to the beach, Sam. To my beach. Take care of yourself. Sam. Did you know about this? No. It's news to me, too. I'm sorry that man is gone. But he would have been pleased that you managed to extend the UCA network all the way to his lab. Thank you, Sam. I guess I'm homeward bound. Missing little Lou that badly? No, I am. Come on back, Sam. Lou misses you too. Зараз можа варта ў гэтым моманце трошкі распавесці пра зноў жа тлумачэнне для тых, хто не ведае, і яшчэ проста разважанне. Тое, што вы бачылі, як Дэдман адправіўся ў мора, гэта не зусім звычайнае мора, трэба паразмаўляць па пляжы. Так. Сам атрымліваецца пачвары гэта, якія ў нас ёсць сусвет, скажам так, мёртвых і ёсць сусвет жывых. І паміж імі ёсць пляж. Пляж, які аб'ядноўвае па тыпу гэта як яно хутчэй як алегорыя працуе, але ў той жа момант гэта як бы рэальнае месца. Я называю іх пляжам, таму што яно рэальна выглядае як пляж. Гэта месца, дзе сутыкаецца сусвет мёртвых і жывых. Справа ў тым, што якраз такі атрымліваецца з вады, чаму гульня называецца Death Stranding, так? Stranded гэта выкінуты на бераг, па сутнасці. Гэта вельмі складана перакласці. Вось выхад, кіты выкідваюцца на пляж, напрыклад. І стыкс не зусім. Але алегорыя такая ж, РВДАК. Я думаю, што спецыяльная вада была абраная, таму што вада часта з'яўляецца як сродкам жыццёвай энергіі, так жа сама і смерці. Шмат у якіх увогуле гэтых самых гісторыях. Вось, гэта звычайна тое, што аддзяляе... Звычайна вада, бягучая вада, гэта тое, што аддзяляе сусвет жывых ад сусвета мёртвых. Гэта шмат у якіх паданнях і ў шмат у якіх рэлігіях ёсць. Вось. І, па сутнасці, тут перавыкарыстанне сімвалізма. Так? Але на гэтым не сасяроджваемся. Сімвалізм ёсць сімвалізм. Я зараз пра практычнае, скажам так, моманты гульні. Вось. Death Stranding называецца так, што гэта выхад смерці. Гэта тады, калі сусвет мёртвых смерць выкінула на бераг. Гэта пра гэта назва. Пра тое, як смерць выходзіць на бераг у рэальны сусвет. Так? І атрымліваецца вось гэтыя пачвары, beach sinks, гэта пачвары з берага. Гэта, па сутнасці, тое, што прыйшло да нас з сусвета мёртвых. То бок, па сутнасці, вось гэта мы назіраем. Вось гэта ёсць. І атрымліваецца, кожны чалавек мае свой пляж.
так? У вас ёсць момант, калі ваша душа адпраўляецца, скажем так, ну, у смерць. Вось. І яна праходзіць праз пляж. І ў выніку разважання тут усе, і зараз гэта падвязваецца яшчэ на тэхналогіі, якімі яны карыстаюцца, і вось гэтыя нюансы. Напрыклад, праз гэты самы, праз пляж можна падарожнічаць у іншае месца. Вось. Пляжы таксама звязаныя паміж сабою. Стрэнд з нарвежскай мовы пляж. Вось, тым больш, што. Так? Цікава. Тут як бы тут шмат нанізана і шмат падзавязана, але ў сімвалізм, калі мы запалезем у сімвалізм, там можна разважаць вельмі доўга, так? Я зараз чапляюся толькі за факты гульні, мову, якой размаўляе гульня. Дык вось, пляжы гэта месца, у якім час не ідзе. Вось. Ну, наконт скандынаўскіх матываў, пляжы выглядаюць як пляжы ў Ісландыі, абсалютна. Так што я бы ну, як мінімум на Ісландыі. Перша частка ўвогуле Ісландыя, але нават пляжы проста яны выглядаюць як месца ў Ісландыі. Такі ж чорны пясок, вось гэта ўсё. Ну, ўсё вельмі нагадвае. Вяртаючыся да пляжа. На пляжах час не ідзе, і, ну, як амаль не ідзе, ён неяк па-свойму карацей працуе, даволі дзіўна. І на пляжы можна правесці даволі шмат часу, калі ў рэальнасці амаль нічога час не зменіцца. Ось, такое магчыма, і вы можете там захраснуць. Жывы чалавек можа адправіцца на пляж, нават целесна, так, гэта магчыма. Як вось жанчына, якая перад намі стаіць, гэта Фрэджайл. І Фрэджайл у першай частцы магла падарожнічаць праз пляж, каб перасоўвацца паміж лакацыямі. То бок яна выкарыстоўвала пляж свае пляжы, ну, увогуле, яна магла перасоўвацца праз пляжы, каб імгненна апынуцца ў іншым месцы і нават перасоўваць іншых людзей на новыя лакацыі. Вось, на гэтым яна з гэтым яна як бы працавала. Вось. І зараз тое, што вы назіралі, як пайшоў Дэдман, вы зараз ужо разумееце больш кантэкста, ён пайшоў і адправіў, яго вельмі клапаціла, што ён не жывы чалавек. Гэта яго самая балючая частка, скажем так, з якой страдаў усю першую частку, і тут як ён таксама гэту там падымае. Ён пакінуў нам апошняе паведамленне, ён перадаў рэчы для Лу, патлумачыў, што даведаўся, і ён адправіўся, ён знайшоў свой пляж, і гэта доказ для яго, што гэта ён жывы чалавек, і што ён можа памерці, нармальна памерці. Ён ведаў, што ён не жадаў жыць далей, таму што ён ведаў, што ён хутка памрэ. Ён пасвяціў апошнія свае, ну, там, час свайго жыцця, ну, як існавання, на той, каб знайсці свой пляж, па сутнасці, каб знайсці сваю смерць. Ось. Прыкладна такі ў нас сюжэт зараз. Працягваем. Ну, а гэта яна была галаграма, так што, в прынцыпе, паразмаўляла з намі. Яна зараз у бяспечным дома, караці, у бяспечным месцы. Шчыра, для Сэма зараз няма матывацыі адправляцца ў нейкую Аўстралію, там нешта рабіць. Ён можа спакойна ісці дадому і проста ісці адпачываць. Заслужыў. Тым больш, што ў нас гэты самыя прышчэпачкі ёсць для Лу. Трэба перадаць. Ну што, адваротны шлях ідзем? Тады тупаем. Напіваемся энергетыкаў. Альбо што б у нас там не было. Там гарбатка зараз у нас, па-мойму. А мы можам пайсці дадому, мне падаецца, так? А было тлумачэнне, што за людзі сама на дотыкі? Мне падаецца, гэта там увогуле не падымалася. Ну, то бок, не тлумачэнне дотыкаў... ну, дарэчы, Лу. Ён жа датыкаецца да Лу. Не ведаю. То бок, мы пакуль гульня не тлумачыла нам гэта нічога. Так. Новыя фільтры на мапу. Добра. Давайте паглядзім, што за фільтры. Так, а дзе яны? Не разумею. Кастомны фільтр, фільтры выключаныя, заказы,
А что за кастом? Типу, что показывать, что не показывать? Онлайн штуки? Ну, окей. Дякую, трошки менш можна прибрати те, що не цікаво з мапи, коли нас є, що не цікавить. Глядите, у нас, по сутності, Мексика якби відкрита, у нас тільки ось кавалок усё ще відсутнічає, нам потрібно туди груз знайти, я так розумію, як тут доставити. Що там ще? Так, є Абрам Лепій, цудовно. Цудовно. Гэта таксама лайки вам за гэта. Я вам усім лайкаў отсыплю. За ўсё. І гэта ўсё я ўжо пралайкаў. Добра. Усім адсыпаў лайкаў. На першае паведамленне адсыпаў лайкаў. А, тут яшчэ ў пачатку хапала. Усё. На гэта мне падаецца ўсё. Ну что, пошли отсюда. Так, на поверхне. Так, у меня зараз батарейка скончивается на ноутбуке, невеличкий перепынок. Я вярнуўся, алергія ў першай частцы прайшла. Я не памятаю шчыра. Я шчыра не памятаю. Для тых, хто не ведае, у сама была літаральная алергія на дотыкі. То бок яму было непрыемна, каб да яго дакраналіся, ён літаральна там апёкі нейкія лёгкія атрымліваў, ну нешта такое. Ось. Зараз, ну, калі прайшло, то цудоўна, я проста гэтага не памятаю. Гэта... Я мелкія дэталі з першай часткі магу лёгка забыць. Так, з гэтым мы скончылі. Доставы у нас няма ніякай, так? Просто, ну, типу, Сэм можа ісці дадому? Праца скончана? Угу. Што наконт паведамлення такому? Ён на апошні заказ до нас пакінуў. О, новыя будынкі дадаліся яшчэ. Trikes with two front wheels. You'll be able to build, charge, or repair tri-cruisers at any facility with a garage, like this one. It's a battery-powered vehicle, so if you run out of juice in the wild, you can always construct a generator to recharge it. Just
Be careful not to run out of battery when you're outside network coverage. You can only use your PCC to build generators or any other structures when you've got a network connection. So without coverage, you'll either have to ditch a dead Tri-Cruiser or wait forever and a day for the solar panels to recharge it. Once again, thank you for linking up all of Mexico, Sam. Be safe out there, and pay us a visit the next time you're close. Зараз нам дали можливість будувати генератор. Блін, ладно. I just received a list of UCA associates. You can rest easy. Any data concerning your life on the run has been erased. So once you've taken care of Deadman's final request, you can come straight home. Access the terminal on site for the details. Яна пропонує виконати заказ для Дедмана і тільки потім вертатися додому. Ну що ж просто, нас же не дотягне у ніяку дюрку, з якої ми не зможемо у Австралії, з якої ми не зможемо вернутися, правильно? Докладно пиво. А коли я його подобрав, я навіть не пам'ятаю. Ладно. Hey, Sam. I've been waiting for you. Довго ти нас чекав, ти тільки що з нами розмовляв. Доставка пива. І він такий, є. Stuff goes missing all the time, but it looks like today is our lucky day. Thanks, Все, Sam. бойки одразу. Ну, у цьому момент я був зайнятий іншим, я не можу увагу просто відтягнув і так. Так, кот, я не бачив кількість лайків. Мені важливо відати кількість лайків. Так, добре, 163 отримали. Добре, чудово. Thanks again, Sam. Might have work for you later. Так, ми зараз можемо роздрукувати собі мотоцикл нам. Я би хотів трошки поїздити на місцевому транспорті, мені цікаво, як він виглядає. О, лестниця, цікаво. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Чоловік тут лестницю поставив. Тут хтось поставив лестницю, щоб залізти ще вище, мені цікаво. Лайки понаставимо этому чоловіку доброму. Мені б у голову не прийшло такое. Просто оно, звичайно, доволі, ну, простенько було повсюди. Ага. Тут була лестниця для людей. А, гэта гараж увогуле, я зразумеў. Добра, а што тут у нас уверсе? Ну, прыгажусь. Будынки, мне пытается, стали больше уникальными. Я могу помыляться, але адчуванне такое, что... О, бачите, какие люди, а? Слушай, чел, А, не, все нормально. Давай-ка. Оп, полезем. Что? Там подъемнички на лестницах есть? Вау. Усё. І ведаеце, што нам абавязкова сюды патрэбна знак паставіць. Так, як яны ставяцца? Вось на ніжняе, по-моему. Так. Камень, ножницы, бумага. Что у нас увогуле есть? Паскорыцца мэта. По іх страляць лепей. Смайлікі. Так, добра, а які яшчэ ёсць? Типу. А можна круто? Во, вось гэта ідэальна. Во. Усё. Во. Кайфиш? Не то я натиснул, ладно. Паскорыцца. А паскарэнне ўсё яшчэ працуе, типу, яно літаральна паскарае персонажа, так? Раней просто на машинах гэта толькі працавала, по-моему. Я могу помыляцца, я зараз як памятаю. Я для машины в основном их выкарыстоўваў. Так, тут... можно тут караскацца? Не ў том сэнсе караскацца. Так, ладно, идем. Осторожненько, осторожненько, Сэм. Ау! Усё в парадку. Ноги нават не зламалі. Угу, і тут можна спусціцца. Ну і гэта, па сутнасці, адлюстроўвае тое ж самае, так, з іншага боку.
З гэтай канструкцыі мне чамусьці Metal Gear 5 вельмі узгадваецца. Ага, вельмі цікава. Мы зараз адсюль не вылезем, так? Типу, Сэм, ты сам напрашивался. Я реально не могу нават трапить эту, ну, другую полову туда. Я могу упасть хотя бы удало? Все в порядку. Все в порядку, не падай. Мне падаецца так, вось сюды, гэта адзіны шлях нормально, каб не выкарыстоўваць лесвіцу. Ау! Ау! Мы нешта пашкодзілі там, так? Мне падаецца, нейкі груз мы разламалі. Ну ладно. Зараз кроў, пераліванне крыві адбываецца. Это наше здоровье. Все в порядку. Звычайно, мы просто так ходим. Так, один пакет крыві скончыўся. Новы пакет пачаў выкарыстоўвацца, цудоўна, ўсё. Можна перапрацаваць той. І гэта я так і планаваў, мне просто патрэбна было пакета крыві пазбавіцца. Так. Вось гараж дадаўся. Цудоўна. Так, пачакайце-ка. Па-па-па-па-пам. Перапрацаваць. Выкарыстаны пакет крыві. У нас якраз заваляўся один пусты. Правильно? Давайте рыштунак. PCC зробім 2 штуки. Потому что нам придется хутчэй ўсё будаваць что-небудзь, можа быць карысным. Можа быць, нам у наступнай місіі нават дадуць іх бесплатна, але я на усялякі выпадак буду трымаць 2 зараз з сабою. Потому что зараз, калі інфраструктуры няма, пабудаваць мост было бы файна. Ось, гараж. Зрабіць мотоцикл. О, яны змяніліся, а яны ж па-іншаму выглядалі, так? Так. Ён раней быў по типу як мотоцикл, а зараз ён сядушачкай такой. Окей, ладно. І то патрэбна кастамізаваць. А можна Дзе кастамізацыя? Гэта інфармацыя па іх. Добра. Окей, ладно. Я не вельмі бачу кастамізацыю. Ліфт. О, змяніць колер. А што можна увогуле зрабіць? О, чорненькі. Марсіанскі чырвоны. Во, чырвоныя палосы, гэта заўсёды круто. Во. Не? Во, давайте карацей чорныя і белыя, вельмі стандартныя такія. Гоначныя. Не, ён нейкая недастаткова белая, на мой погляд. Давайте вось такое, яно больш. Не ведаю, не падабаецца камбінацыя. І я наадварот зраблю чорныя полосы. Во, вось адваротны карацей. Нейкі белый, дзіўна белый. Мастачка ёсць такая дадатковыя колеры. Добра, таму што нешта я пакуль не задаволеная. Мне не падабаецца. Так, дэкалі. Цудоўна. Я жадаю... Мастачка, ну я так разумею, гэта вось якраз такі прапушчаны... Kojima Productions, вось, давайте. Вось, Kojima Productions. Некалькі нерека, так? Ладно. На ліфте готова... Цудоўна. Раздрукавалі. Мы готовы? Давайте возьмем заказ. Что там, куда нас отправляют? Подарунок для Лу доставить. Вось такий заказ у Дедмана. О, спецыяльны кантэйнер, які будзе прычапляцца да грудзей і на ім надпіс для Лу, карацей. Так. Цудоўна. Оп. Гэта ўсё мы з сабой возьмем, там яшчэ дадатковы PCC далі нам. Давайте ўсё забяром, я не супраць.
і яшчэ пакеты з крывёй. Яны адкусьці ведалі, што нам спатрэбіцца яшчэ дадатковая кроў. Магчыма, за небяспечных лесвіц. Так. Поехали. Order accepted. Thank you. Опа. О, мне падабаецца, што рэчы ззаду нагружаныя ў машынцы, там багажнічак такі. Кайфы. Вы бачыце там эльдаральное место для багажніка, там ад'ехала такая частка і... Не тое. Машына пакуль адчуваецца лепей, чым першы час, я адразу скажу. Гэта прям з першага жа моманту адчуваецца. Адгукаецца значна лепей. А вось за красанне праблема ўсё яшчэ засталася. Так. Тут есть дрифт. Ха! Добре, вони нас чекають, їдемо додому. Ось, талантлівая мастачка, ён каже. А што пра талантлівую мастачку? Так. Добре, а што там? Для мастачкі было бы цудоўна даставіць яе. Яна сама самастойна жыве. Давайте, добра, падберем нешта. Это што за Дэрил з Далькінага деда? Дэрил? Я не памятаю. Ну, гэта ж самае. Норман Ридус, гэта ж, па сутнасці, актор, які быў у Walking Dead, правильно? Я імёны просто персонажаў не памятаю там. Калі націснеш... Оу! Окей, націснуў. Так, мне патрэбна... не тое. Мне патрэбна гэта самае. Як же ж ён? Для мастачкі нешта. Это не для мастачкі? Пакеты з крывёю... Не? Не тое. Добра, едем. Пакет для мастачкі нам патрэбны, так? Гэта ты? Дастаўка зброі. Supply request. А для каго гэта? Юфай... Не, пачакайце-ка. Даставу зброю, гэта па тыпу сюды? А я магу... Вось. Вось так? Это выконвае заказ, не? Send cargo. О, я толькі зараз зразумеў. Гэта чэл у бойцы зараз, і яму адпраўляецца гэта. Тут жа бойка была. Хутчэй за ўсё, тут чалавеку адпраўляецца зброя. Падаецца, я калі гэта не прыдумаў зараз сабе. Ладно, кайфы. Гэта для кульца, так. Кайфова. Добра. Кайфова музычка. Нам патрэбна ўсё ж... Вось, для мастачкі, я бачу. Для мастачкі. Угу. Притормозим тут, заберем для мастачки. Это ты идешь за мною. Какая же музычка, а? Может, если для мастачки что-нибудь по дороге найдется?
Я не магу разглядзець надпіс, ён па тыпу губляецца трошкі. Наконт таго, што скардзяцца на гэтае самае на транспарты, паглядзім. Мне падабаецца падарожнічаць нагамі. Вось. Зараз я жадаю просто пакатацца, я жадаю накатацца спачатку. Вось, калі я накатаюся, то я буду шчаслівы просто пяшком это самае на сваіх дваіх датупаць, куды патрэбна. Давайте транспорт яшчэ паглядзім. Не транспорт, а груз. Я там што падабраў? Мне вельмі складана чытаць надпісы на прадметах, якія просто ляжаць. Так, ты South Distribution Center. Гэта вось літаральна гэты цэнтр. Давайте па дарозе тут заедем. Я могу подобрать? Могу подобрать. Мы трошки нават зарадзілі яшчэ больш наш мотоцикл. Это что? А, там знак был. Добро. Что это за холера? Я нечто натиснул, мне падаецца. Так, я натиснул нечто. Ё-моё, что за холера пачалася? Ну, у меня ноутбук просто на коленях ляжыць, я нечто понатискал там. У прыватным пакой не патрэбна, просто доставляем гэта ў тэрмінал, то, што падабралі. Bienvenido, Sam. Оттисни? Что оттисни? Oh, this stuff. Never thought it would get here. О, глядите, 3 зорочки, цудоўно. I've got some data I'd like to share with you. Ну, полепшаныя гранаты з крывёю. Цудоўна. We've reserved more materials for you to use. Тое, што націснуў, нічога не ведаю. Усё ў парадку. Я спакойна сабе, вось, я зараз нічога не націскаю. Добра. Дзякую вам за паляпшэнне. Будем разбирать по дороге грузы, возить их. Я могу не спускаючись подобрать его? Оп, ха-ха, кайфы. Шукаем, где мастачка. Треба доставить ее груз. Раз уж мы яшчэ на мотоцикле, дык увогуле нам лёгка перавозіць усё. Оп, падабралі. Бока гэта таксама новы бункер. Добра? Ну, поворачивай. Ось. Чудовно. Дзесьці мастачка павінна быць дзесьці ў гэтым напрамку, наколькі я памятаю.
Давайте поглядим. Так, я, в прынцыпе, я на правільным шляху. Там просто вось праз гэтую раку. Я толькі не ўпомнены... А, вось яе. The Boca. Пачакайце, дзе мастачка тады? А, вось яна мастачка. Зразумеў. Давайте, мне тады прасцей у The Boca зараз, таму што я ўжо паблізу. Правильно? Вось, адпраўляемся ў The Boca, адкрываем сабе новую лакацыю яшчэ і потым да мастачкі. Вось гэта яшчэ забяром. Цудоўна. Едем. Бункер павінен быць бока, павінен быць дзесьці тут, літаральна. Вось тут. Нават яшчэ груз для бока падберем. Я думаю, на вот спокойно раку можно переезжать у им, так? А потом музыка с Clair Obscur починается. Блин, музычки не хапало бы. Мне реально не хапает трошки музычки. Так, вось тут павінен быць. Дзе ты? О, гэта таксама галаграма? Реально? Блин. Добра. Давайте объедем. Да, оставляем. Бока, трымай, у меня для тебя есть. На вот 3 предметы. І зараз до мастачки скатаємося ще. Але рэчы раскіданыя па ўсёй пустыні, так што убач, мужик. Ён не чакаў ніякай доставы. Ты ж шчаслівы? Ты ж шчаслівы на одну зорачку? На одну зорачку, нават амаль на 2. Ён згодны долучыцца да сувязі. Цудоўна. У нас, па сутнасці, засталася толькі мастачка, калі я правильно ўсё разумею. Твар знаёмы яго. Чаму мне твар яго знаёмы? Зараз ён з'явіцца. О, яшчэ палепшаны абутак. Больш трывалая, больш устойлівая. Чаму мне яго твар знаёмы?
Wonder what the man who delivers would say about that if he were still around. Anyway, the trekking boot data I shared is for a design that I gradually refined over the course of my training. Tailor-made for mountain runs. Got great traction and peerless shot. Я рассказываю про чудовное, про свой чудовный обуток. Ён таксама, да рэчы, дастаўшчык. Давайте пытаем яго на конкретнага. Что такое бока? Most porters and delivery bots do it differently. My methods are probably closest to those of the man who delivers. The term boka comes from Japan, where they had porters who worked exclusively in the mountains. You could count on boka to make deliveries, no matter how treacherous the terrain or remote the destination. And I try to live by their example. Окей. Бока гэта з японскага, гэта дастаўшчыкі, якія ў гарах дастаўлялі рэчы. Ёсць яшчэ хто-небудзь, хто дастаўляе тут? Wherever there's clients in need and cargo to be carried, you bet your ass you'll find porters. Of course, in the UCA, they started relying on A-Pass for distribution. And so the delivery boys and girls have been drifting down here ever since. Plenty are working even farther south of here, too. As times change, so does the nature of the job. New vehicles and nifty gear. Weapons, too, for the porters who fancy them. But none of that is as important as the shoes you wear. Worst comes to worst, all you need is a pair of shoes to get the cargo to its destination. Добра. Чалавек, які дастаўляе, што цікава, ён згадвае, ён для яго прыклад увогуле, чалавек, які дастаўляе, наколькі памятаю, чалавека, якога дастаўляе, гэта мы з першай часткі, па сутнасці. You mean to say you haven't heard of him? The porter all others aspire to be like, the best to ever strap on a pack. After he made a name for himself in the UCA, he up and vanished. Just like that. Знік. Які загадкаві. Ачмурить. He's a man of many mysteries. With the help of the chiral network, though, I could probably learn a lot more about him. And the more I learn, the closer I'll get to becoming the Boka who delivers. Or so I hope. Well, thank you. It's nice to know there are still people like you out there. Take care. Order completed. Well done. Не, так гэта самае НПЦ, яны такія ў першай частцы. То, у большасці сваёй на 90% яны такія. Гульня пра падмацаванне вашай упэўненасці яшчэ насамрэч. І з вамі размаўляюць, гульня вас паважае, скажем так, вельмі паважае. О, пачакайце-ка. Гэта груз, які я магу сам аддаць ім. Окей. Не жадаю сам, каб яны за мяне груз заставлялі, я сам жадаю доставіць усё. Або так мы пакуль раздрукоўваць не будзем. Ёсць запыт на... Што? Tools Fieldware. Я так разумею, на абутак яго запыт. Не, абыдзешся. Вельмі складана чытаць надпісы, я не ведаю, мне прям праблемна. Чакайце, оп. Адрамантуй мне ўсё. Так, трэба вызначыць, як нам даехаць. Каб даехаць, лепей за ўсё проста тут лагер гэтых самых ворагаў. Я не вельмі жадаю зараз змагацца ні з кім. Я бы лепей аб'ехаў, так? І мы аб'едзем, давайте вось сюды. Вось так я шлях. Вось тут намалюю. Раз. І туды, я так разумею, можна заехаць прям напрямую. Калі не, то мы поедем... Калі не, то мы просто возьмем и пешком дойдем и вернемся назад. Такой мой план. Оу, так, пачакайце-ка. А мне патрэбна пераязджаць праз раку, не? Вось гэта... Не, прыйдзецца перасекчы раку, калі я жадаю зрабіць тое, што жадаю. Хтосьці, памятаеце, мы паштовую скрыню паставілі? Ну давай, едь. Мы паставілі паштовую скрыню, хтосьці туды паставіў матэрыялы. І хтосьці запытвае дапамогі паблізу. Ну? Закрасае амаль як у альтарах.
Наша мэта ўздоўж ракі, па сутнасці, ехаць і аб'ехаць гэтую гару злева. І там павінны быць... Выглядае, што там ёсць пад'ём, але я наконт гэтага не на 100% упэўнены. Ось дарэчы, каля самой гары. Павярнем. А ось, бачыце, атрымліваюцца руіны гэта, і там, калі направа пайсці, то там ворагі будуць. Мы гэта абідзем зараз усё. Што гэта? А, гэта вось паўночна, давайце-ка. Доставім. Пытанне, дзе мне канкрэтна шлях мой, по-моему, пачынаецца трошкі далей, правильно? Вось як я распланаваў, ён... Так, мне ўсё правильно еду. Добра, цудоўна. Я так разумею, вось тая вось рака невялічкая, вось уздоўж яе можна будзе на самы верх падняцца. Выехалі на шлях? Цудоўна. Ну, зараз і дастава для мастачкі будзем. І потым вернемся тым жа самым шляхам. То бок мы паедзем уніз па ёй і выйдзем на прастору і прыедзем праз цэнтр дастаўкі дадому. Ну так, тут рака зусім маленечкая. О, для мастачкі яшчэ. Цудоўна. О, там яшчэ для мастачкі ёсць. Нешта мы павольна пачынаем ехаць. Быццам бы нешта перашкаджае, нешта нас запавольвае. Оу. Воу. Вы бачыце? Ну? А чаму мы едзем назад? Добра. А цісні назад? Не, так я ж не націскаю. Бачыце? Мне падабаецца гэта як просто... Как колесо такое. А, чмурець. Так, где там для мастачки был груз? Вот там. Ну. Яшчэ буст. Вот, заехали. Ну, давай. Що ти робиш? Чому він так откидыває його назад, раптовно? Я не ведаю, ось просто він починає по цьому назад їхати. Да ё-моё, ну давай наперед. Ну все, забралися. Я бачу, яшчэ попадається груз, не? А, там далеко. Не, мы туда не отправимся. Ну что, можно спокойно ездить? А то перешкоджало. Так. Приехали, так? Так ладно, не для мостачки. Мне подавалось, тут все ж таки сверху есть нечто. Я боюсь туда до края подъезжать. Не, можно трошки подъехать. И забрать. Оп.
Усё. В принципе, злазім. Зараз галоўнае зацягнуць у хату ўсё гэта. А, і он не такое цяжкае, я думаю, ўсё нам вагі занадта шмат будзе. Цудоўна. Аддаем мастачкі. Мастачка, трымай. So, are you a porter? Wait, are you here about that missing cargo of mine? I'll take a look at it now. Where did you find this? I'm so grateful. Я ўсё знайшоў, усё, што бачыў, усё прынёс. Трымай. Усё тваё. You know, I always thought you'd come to my aid one day. You can go ahead and connect me to the Chiral network. І яшчэ адзін чалавек. Мне падаецца, гэта апошні, так? Я на мапе больш не бачу ніякіх кропак. Ёсць. Аб'ядналі Мексіку. Вось яны колеры для кастамізацыі. Ну, я так разумею, што так, чым больш мы з ёй адносіны падвышаем, тым больш у мяне кастамізацыя будзе. Guess I'm online now. Interesting. The network has more uses than I realized. A lot more people can see my illustrations now. Oh, I shared some color data I think will suit you. You can use this data to customize your headwear and other clothing. A change of outfit can really improve your mood. I went looking for a place where I could focus on my art, and found myself here. There's so much beauty to be found in this place. Infinite sources of inspiration. Don't get me wrong, I'm not blind to the destruction that Death Stranding has wrought. Some of us just see things through a different lens. Now we're in a newborn world that has yet to be shaped. A blank canvas. It's filled me with so many intense emotions that I want to convey to everyone else. I just hope that somehow I can translate these feelings into my art. Thanks for coming. I'm glad we were able to meet. You've given me what I needed to finally complete the piece I've been working on. I'll let you know when it's finished. Till then, take care. Добре. Може, у її закази ніякі? Не цікаво. Ні, нема. Ладно тоді, поїхали отсюда. Як і планував. Униз поедем зараз і по тим же самим шляхам, що приїхали. Добре, їдемо назад. Не спешайся никуда. По краху. Давай сам, у бок. Ну? Ёсть. Нарешті. А ё-моё. Ну? Мы сегодня никуда не едем? Оп. Усё? Не дозволяе гэты склон ухіл гэты нормально ездить? Не дозволяе, нормально не атрымаецца. Ладно. Зараз выйдем на ровную поверхню и нормально поедем. Мне подается, тут нормально будет. Ну все. Едем по-нормальному. Так, план такие. О, светло можно включить.
А дзе святло? А, я зразумеў. Вось. Так значна лепей. Дык вось. Дадому мы сёння не даедзем? Не, даедзем. У гэтым план. Мы зараз едзем літаральна па прамой адразу на максімальнай хуткасці. О, яна ў яе ёсць малінкі, яна нават даслала нам. Ось такія цікавыя. Мы як жук углядаем, дзе калянкі нібы вочки хацяць. Ага, ну... Трошки так. Мне цікава, як гэта спераду выглядае, так. Ну вось, у прынцыпе, вельмі пагражаючая стойка, мне падаецца. Калі на вас такое будзе набліжацца, я бы... О, масток нехта пабудаваў, дзякуй. Зараз праз масток і праедзем. Нам насамрэч вось туды патрэбна... А, там яшчэ масты пракінутыя. Добра. Нам патрэбна вось у той вузел, і потым праз вялікую раку дадому ехаць. Ну, падаецца, гэта может падыдзе нам. Мы спакойна пераедзем і ўжо па іншаму боку паедзем. Оп, забрали по дороге. О, с горки як хутенько поехали, а? Вы глядите. Так. Нам якраз по дороге вот это весь груз, я там назбирал по дороге. И он увесь поедет у великий центр доставки. Камушки перешкоджають. Угу. Мы амаль доехали. Гэта не дом яшчэ, гэта цэнтр дастаўкі. І луз знаходзіцца там у гарах. Нам прыйдзецца праехаць праз тэрыторыю бандытаў, але мне цікава, ці атрымаецца ў мяне проста праскочыць на матацыкле міма бандытаў. Ну, прыгажосць, які след пакідаем, а, яшчэ за сабою. Усё, гэта мы аб'ядналі. Бачыце, там вось гэтыя падымаюцца хіральныя такія штукі ўверх. Приехали. Бачите, колькі у нас грузу? У нас подсвечивается, колькі груза нам потрібно доставить конкретно сюди. Амаль еще, что у нас там ззаду есть. Угу. Цікаво, колькі лайкам мы за гэта атрымаем. Вы глядзіце? Бачыце, колькі ўсяку? Калі у нас нешта засталося не сюды, я просто пакіну тут на захаванне, каб яны хто-небудзь яшчэ даставіў. Oh, it's you. That's a relief. Been out and about working your ass off until now? Appreciate it. Figured we would never see this cargo, but here it is. Вось яна дапамога і яшчэ дадатковыя, які мы проста па дарозе знайшлі. Давай, 3 зоркі. Не? Ладно. You've got some seriously impressive skills.
Аўтаматычны пісталет. Эфектыўны на блізкай дыстанцыі. Эфектыўны супраць любой цэлі. Ёсць ліхтарык і ёсць два рэжымы стральбы. Паўаўтаматычны і аўтаматычны. Гэта падаецца лепей, чым той тазер, які ў нас зараз ёсць. Мне падаецца тазер, я пакуль пакіну тазер ўсё роўна. Пісталет, конечно, добра. This weapon is capable of full auto fire and can be stowed securely in a holster. It may be compact, but it has plenty of stopping power. Good for all kinds of situations you might find yourself in. I hope it's to your liking. Добра, ну я пакуль пакіну тазер, таму што у прынцыпе... Альбо не, давайте заменім. Зараз той тазер, які ў нас зараз ёсць, мы перапрацуем. Там дзесьці аддзел быў на апрацоўку, так? Вось гэта. Вось ты? Ён толькі супраць людзей, вось у чым яго праблема. І не падыдзе зусім супраць біці. А я бы хацеў сабе штосьці супраць больш універсальнае мець. Па-тыпу дадатковая зброя, якая заўсёды можа быць карыснай, калі мы забудземся ўзяць што-небудзь важнае. Так, где-то наш больш універсальны. Ёсць. Зрабілі? І вось у нас ёсць спецыяльны холстер для зброі такой. Ёсць. Цудоўна. Нам засталося, па сутнасці, давайте зараз маршрут пракладзем, і мы дадому праедзем. Нам тут засталося ўсяго нічога. Так, это не тое. Гэта шлях у горад, які увогуле абвалены нейкі. Добра, а тут мы аб'езд ніякі не зробім, так? Рака занадта шырокая. Не, гэта не варыянт. Добра. А масток? Можа тут масток дзесьці ёсць? Не, гэта не тое. Не, пачакайце, гэта мост якраз-такі праз маленькую раку. Добра. Зброю, якую возьме. Добрая ідэя, але ў мяне ёсць ужо. У мяне ёсць кулямёт? А, дзе ён тут? Ён жа быў. Пачакайце-ка, я ж бачыў, у мяне ж была вінтоўка. А чаму? Пачакай, я ж мог нават яе разламаць. Добра. А у меня это пистолет ёсць, але я не разлічваў, што я з ворагамі буду ўвогуле змагацца. Я думаў, што я просто праеду. І на ўсялякі выпадак вінтоўка была. Ну ладно. Ну, мне паказваюць, што у мяне адна ёсць. Я не разумею гэтай логікі. Ладно, давайте зробім яшчэ одну, раз такая справа. Я як бы не супраць, будзе дзе. Я просто літаральна не бачу ў сябе. У інвентары, калі я знаходжуся вось у полі. Я не разумею. Цудоўна. Едем у горад, вось там ён наперадзе. Праезжаем скрозь горад, я не планую там змагацца. Ага, ён быў на хуткім доступе. Добра. Момент. Ага. Праедзем скрозь горад. Навальніцы тут пясчанай не бачна, таму мы спакойна праязджаем просто. А з іншага боку павінны быць ворагі. Але я думаю, мы просто нашай хуткай машыне, ну, на мотоцикле мы хутенько доберемся, правильно? Что это? Что такое? Это опас.
Узброєний ніхто. Де? Наше місце атакують, нашу базу. Треба хутко спішатися. Максимально хутко їдемо до бази, ніхто напав на дом. Оу. Руки собаки. Я згодний. Якого хера? А я могу просто... Что отбывается, что... Не, ну, типу, все нормально. Ось. Мы готовы, поехали. Там вороги нечто поблизу. Да, до речі, у нас же вежа есть тут. Давайте... Блин, я ж могу за ей автоматично подключиться. Я ще поки не призвичаюся, що можна видалено підключатися до вежи. Давайте означим их на мапе. Угу. Ось там є некалькі ворогів, але мені прийдеться хутчэй за ўсё праз тэрмінал ехаць у любым выпадку, так? Не абысці мне гэты мост. На драколах едзе? Не, лухтах это ўсё. Не можа ён хутчэй ехаць ад гэтага. Вось яны там. А што калі я скарыстаюся гэтай дарогай? Так, яна ж літаральна ў пяску пачынаецца. Мы просто садзімся вось тут і аб'язджаем іх усіх. І вось з таго боку праязджаем. Там абвалены мост, я ведаю, але, бачыце, ён хоць абвалены, але ж я магу трапіць на іншы бераг. Нават забрацца, мне падаецца, там. Так, поехали. Незауважно прокрадаемся мимо их. Нават лямпочку выключим. Оп, лямпочку выключили, святла нема, бачите? Мы не отсвечиваем. Стелс. Уи! О, тут может быть проблемка трошки. Проехать на мотоцикле. Ты пролезешь, может быть, не? Давайте объедем трошки. А, не отрымается. Оп, оп. Давай, мотоцикл, давай. Пакет скрываю. Судовно. Крадеться так, мы не зауважно, мы як ніндзя. А, ён можа скокаць. Добра. Оу. Оу, отчапіться. Яны літаральна каля мяне заявіліся, што за халера? Едем ад іх. Яны гоняцца. Яны гоняцца. Чат, спяшаемся. Что это? Что за холера? Я на погоне. Эй, я же на мотоцикле, усанься. Вау. Дякую велике за допомогу.
А може ні? А може не треба? Я там собі прокрадуся мимо і все. Що? Куди він подівся? Такого не було? А що конкретно не було? Яка частка така? То, що вони з'явилися літерально передо мною? Катсцени не було? Цікаво. Ти не праз мост їхала? Ага, зрозумів. Батарейка скончується у трицикла. На жаль, батарейка не така велика у його. Оп, повідомлення. Там каля нашого дому вже стріляють у вуглі. Знищення нашої бази даних було підтверджено. Ну, я так розумію, інформація про нас не утекла. Давай, мотоцикл. Ну давай. Ну давай. А як він скоче? Блін. Я натискав різні кнопки, аби зрозуміти, як мені скакати. Ага, ось так він скочив. Разумел. Давайте поглядим, где у нас что находится. Я не верю, памятаю, где база. Ага, вот она. Давайте просто маркер поставим, прикладнутую направку будем ехать. А, мы 8 и едем. Судовно. Ну, як було бачно, я незауважно прокрався на мотоциклі, і у мене яны з'явилися літеральні вороги передо мною, і ўсё роўна катсцена була. Батарейка села. Давайте, літеральна, у меня набораў гэтых ёсць з сабою. Давайте я пабудую сабе генератор, раз такая справа. Вось. І зарадзім у выніку мотоцикл. Ось так. Так, батарейка повністю нулевая, але генератор допоможе зараз повністю зарадити. Я думаю, я так розумію, ось це жовтенька, це якраз наша база, на яку зараз нападають. Давайте. На дому худший. Альбо ні? Ні, це не оно. Дом ось далі. Нормально подъехали. Ілюзія адвалілася ў базы. І ўсё ціха звонку выглядае. Калі яны на чыпсці прыехалі, то я не бачу ніякага транспарта. Тут нават абмежавана карыстанне зброі на гэтай тэрыторыі. Цікава. Ну гэта наш тэрмінал, вось спуск уніз. Оу. Тут все развалено. Так, давайте зброю достанем. Я кулемет возьму на вот.
Музычка нагнетая. Когда она поделась... Где она может быть? Где Фрэджайл? Вы сюды, следы фиолетовые. Так, тут шма следов. Фиолетовые, это хутчэй за ўсё Фрэджайл, так? Может быть, вот эта коробка как раз таки она и была, я тут фигнёй страдаю. Давайте поскоримся. Хутчэй ўсё здарылася тое, што было ў катсцэне. Ну, не ў катсцэне, у першым трэйлеры. Фрэджайл? Это літаральна то, што было ў самым першым тизер-трэйлеры. Толькі результат мы, атрымліваецца, не бачылі самой падзеі. I patched you up the best I could. What happened to Lou? We were attacked. It all happened so fast. Intrusion detected. Intrusion detected. Level 5 alert. Multiple unidentified armed hostiles inbound. I tried to jump us out of there. But I could only take my equipment with me. And I couldn't possibly think of Lou like that. There was no way for the two of us to escape together. The best I could hope for was to jump Lou out. Just Lou.
I couldn't protect Lou. I am so sorry. So sorry. I'm sorry. Sam, what's going on? Can you hear me? Can you see me? You can't. Because you're dead. Аж мурить. Аж мурить. Чаго не чакаў. На гэтым буду скончваць, бо ўжо я і так затрымаўся. Даволі доўга дабіраліся, я не ведаю, што навокал увогуле адбываецца. Прайшоў яшчэ месяц, Лу памерла. Ну, карацей, будзем глядзець так да далей. Зараз пакуль я буду перадаваць вас далей. Дзе там у нас хто ёсць? Працягваць будзем заўтра. Галасаванне будзе ўсё яшчэ працаваць, як ёсць. Мне вельмі цікава, што будзе далей. Таму, так, галасаванне, на жаль, вы не зможаце пабачыць лідара, акрамя як у чатцы. Топ-5 заўсёды можна будзе камандай паглядзець. Вось, я, можа быць, дапрацую бота і зраблю нейкі адлік. Ну, нешта не ведаю, карацей. Будзем выдумваць. Я бачу зараз, Дзіданік зараз гуляе ў Age of Empires, наколькі я бачу, я не ўпэўнены, на якой мове ён сёння. Так, добра, Дзед Максім ёсць у The Long Dark і Лілзорка ў другім Overwatch. Я вас перадам да Дзеда Максіма. Вам жадаю добрага дня. Мы пабачымся з вамі заўтра, будзем працягваць далей з гэтага ж самага моманту. Так, Дзед Максім. Адпраўляемся да яго. Жадаю вам добрага дня. Спадзяюся, што у вас ўсё добра і добра вам папрацаваць, калі вы працуеце, калі вы адпачываеце. Добра вам адпачыць. Да пабачэння.